Вітаю. Вітаю, Алексєвич. Вітаночки усім. Зараз давайте працягваць, давайте я прям зараз запускаю. Мы учора спрабавалі разабрацца, што адбываецца ў крыпце старажытнейшай, там просто мільёны гадоў ёй зможа невядома колькі цэлыя расы і каралеўствы паспелі ўжо з'явіцца і знікнуць, ніхто не памятае, што гэта за крыпта. Мы яе адкрылі, адтуль вылезла наша старая знаёмая, таму што мы гуляем за Фейна, а Фейн у нас сам са старажытных істот. Вось, і такая вось праблема, што яна нам просто накідала настолькі шмат, што, в прынцыпе, мы пройдзем просто пазней туды. Вось, а зараз, што мы зробім, гэта будзем рабіць дадатковыя астатнія квесты. У нас да халеры квестаў. Вітаю, Пурбай, вітаначкі. Будзем сабе шукаць якіх прыгод. Будзем... Боже, мне так млосна, я кожны раз захожу у квест. Не, мне патрэбна ў дзённік залезці. Мне просто я ў дзённік залажу, і гэта квесты. Ось. Ну ладно, да, ось, типу. Скрол квестаў, так. Ось адсюль пачынаючы, так. І ўверх да канца гэта ўсё квесты. Мне млосна ад гэтага становіцца. Я таму хадзіў просто, типу, па мапе, што памятаў, каб, ну, просто, як атрымаецца. Але мне падаецца, прыйдзецца ўсё ж такі знайсці квест на вось новае. Усё ў сям'і. Вось гэта. Криптосурый. Йогана Сурый. Лютость Таркін. Так. Криптосурый. А мы гэта ўжо пачысцілі, так? Я сёння даведаўся, як распакаваць файлы STR. Хочу перакласці Dead Space 2008 ў будучыні, так якраз файлы STR. Цудоўна? Не, ну, блин, я вельмі ўдзячны. Я ўдзячны ўсім, хто робіць пераклады, таму што гэта вельмі прыемна гуляць просто на беларускай. Типу, мне, як, ну, типу, я чалавек, які звычайна гуляе на ангельскай, так? Уже давно так раблю, і, ну, давно такая звычка нават. І калі, але для стрымоў мне прям неабходна, ну, просто ёсць неабходнасць, типу, каб я гуляў на беларускай, таму што часта перакладаць прыходзіцца складана, ну, типу, на хаду просто перакладаеш, і я ўжо, канешне, за 3 гады прызвычаюся, але, ну, плюс-мінус сінхронна вось гэта перакладаць, але, божухна, гэта ўсё роўна складана. Ну, типу, гэта складана, патрабуе немала напружання падчас стрыма. Вось. Гоня, калі што зроблена на рухавіке Visceral Engine. Так, ну, я пра рухавік ведаю. Ось у іх свой унутраны быў. Сабака. Што ты скажаш? Дух сабаку паварочвае галавой ўлеў-права і гаўкае на зямлю і нябёсы, быццам бы ён ніколі іх не бачыў. А потым глядзіць на цябе. Ён неўпэўнена рычыць. Я смерть. Показать ему великий палец и сказать: так, хлопчик, ты показал мне так. Праўды. Маса трымцяць ад маёй моцы, маёй волі. Верні анасему. Наши ворагі пакланяцца перад клінком дэманаў. Што такое анасема? Калісьці дэман, зараз зброя. Мы чулі яго прызыў. І забілі нашых хаўруснікаў у яго імя, і ён блізка. З ім мы заб'ем і жывых, і мёртвых. Нікому не будзе літасці. Дух сабаку падымае галаву, каб завыць. Але он нават не можа выпусціць і піску. Ён заціскае хвост паміж сваіх ног, шакаваны сваёй немагчымасцю гэта зрабіць. Так, добра. Добра. Я зараз на практыке я павінен паглядзець яшчэ файлы STR на іншай мове, каб быць упэўненым. Цудоўна. Не, ну, типу, гэта свае приколдесы.
З кожною гульнёй свае прикалдесы трошки атрымліваюцца, кожны раз прыходзіцца штосьці прыдумаць. Магіла нейкая. А, Криптосурей, вось яна наперадзе. Я магу гэта раскапаць. Не будзем. А, вось яна крипта. Вось сюды мне патрэбна. Here lies Phylan Surrey, whose family's generous patronage helped build these burial grounds. And he refused to be Сям'я... Ну, добра, ідзем вось сюды, мне патрэбна, атрымліваецца. Я не туды хадзіў. Зайшлі. Божух на вожух, наколькі тут костак. Сям'я Сурэй пабудавала гэтыя крипты. Вітаю, Рэгана. Чаму не будзем? У сэнсе не будзем. Я там глядзеў, што субцітры, інтэрфейс, магчыма, і запіс, і ўсё ў адным файле. Ну, цудоўна. Галоўнае, каб усё было, таму што бывае такое, што частка запакавана ў самой гульні. Штосьці знайшлі? Што вы знайшлі? А, вось, кнопачка нейкая. Не будзем раскопваць? У сэнсе, ну, таму што гэта могілкі? Таму што, можа, не варта могілкі раскопваць? Не? Ага. Яшчэ адна. А давайте яснасць розуму дадзім яшчэ Ифану. І за Ифана пабегаем. Не? Пытаецца ўсё. Добра, што Ифан уважліва, а? Добра. Кнопачка раз. Захоўваемся. Гучыць, як нешта захрасла. Добра. Давайте кнопка. Поспех. Давайте ўсё гэта паспрабуем. Ага, добра. Дзве кнопкі патрэбна, каб спрацавала. Окей. Няхай. Вітаю, Дзімпі. Вітанчыкі. А быў бы у нас шабака-некрамант, дык мне падаецца, ён жа помер. Ну, тыпу, як бы, што я з гэтым зраблю? Як бы я, мне падаецца, я бы яго ў паці дакладна не ўзяў з сабой, як бы я не хацеў. Ну што, яшчэ адна крипта, яшчэ адну хрень адкрываць будзем. Пашкадую я аб гэтым. Занадта цяжкая. Ага, гэтую проста так не адчыніць. Ладно, ідзем далей. Можа, тут можна адчыніць яе. О, божак мой. Так, я нешта не разумею. А нехрен на усяракае наступаць. Так, давайте усе заставайцеся тут. Я толькі фейном пайду. Можна падняць, быў бы некрамант другого парадку. Некраманскі інсепшн. Так, дзверы тады зачыняюцца. Ага. Чырвоны прынц. Націсні-ка кнопачку тут. Зараз, момант. Нешта расчыхаўся. І што? Фейн? Пусти-ка фаербол. Не? Дым ідзе. Так. Дзверы зачыняліся, дым ідзе. Чырвоны прынц, прыйдзі, паспрабуй адчыніць гэты саркафаг.
Хм. It won't budge. How inconvenient. 3, 2, 1. Так. 3, 2. Що там у гэтым самым написано? У книжцы. В гэтым годзе Dead Space 2008, то бишь арыгіналу будзе 18 гадоў. Як і табе, ну, я табе віншую. Вершая, ну, табе ж уже, падаецца, спаўнілася, так? І калі я не был, то нічога. І вось. Не, конечно, не, я не ведаю. Я Dead Space першым мне вельмі спадабаўся. Я разоў 3, я ж, можа, 4 яго прайшоў. Гэта рэдка адбываецца ў мяне з хорарамі. Ось, ну, звычайна я іх праходжу, і ўсё. Хаця, ў прынцыпе, Silent Hill я шмат разоў прайшоў трэці. Пам-пам-пам. Што у нас апошняе падняты? Давайте так. Усіх. Усе. І адсартаваць па апошняму паднятаму. Дзесьці была кніга. Не той парадак. Ось так. Вось, Анаthema 2.1.3. Фрея. Почекайте, на паперу есть. У нас папяровыя сурветкі, і яна полезла. Ну, яна спачатку сидела, просто колупалася ў іх. Типу, ну, яны такой скрыні, типу, кардоннай, таксама невялічкай. Ось. І, ну, каб іх зручна было даставаць. І тут, карацей, яна пачынае колупацца ў іх, колупацца просто лапкамі, і потым пачынае, дастае дастаткова і пачынае грызць іх. І вось у гэты момант трэба было прерваць уже яе. Так. Набор нумаркоў, так. Яна казала 2, 1, 3. Можа тут у пакоі штосьці ёсць? Так, давайте-ка, Фейн, адыдзі. Так, Фейн адышоў, давайте-ка. А зараз Ифаном зайдзем і уважліва паглядзім сцены. Мне падаецца, можа быць яшчэ кнопка якая. Не бачна. Яшчэ Ифану уважлівасці. Не. Не зразумела. Ладно. Death of the Reprobate. На Death of the Reprobate отправляется 1000. Ну-ка, чекай. Я не памятаю, что за яна. У нас ее не было у списе, так? Это нечто новое, по-моему. Of the Reprobate. Усё, зразумел. Яна у меня есть. Я думаю, что она у меня есть. Зараз я перепроверю. Death of the... Так, есть. Это вот там же банле было. Так. Пум-пум-пум. Добре, коли ми натискаємо, піднімається дим, так? Сірлора. Хопить натискати, ага. Блін, Сірлора, кай ласка, дякую. Я не розумію. І може, слухайте, вона йде кудись уверх. Може мені треба... А що коли я покину червоного принца тут?
а сам пайду на паверхню. Мне падаецца, гэта дзесьці ў іншым месцы ўвогуле. Йо, ты бандл браў. Угу. Я просто думаю, можа быць, гэта спыніць полымя вось тут. Але... Не, полымя тут не спынена. Ну, просто мало ли гэта частка гэтай сістэмы. Добра. Што яшчэ можа быць? Просто гэта адзіная падазроная штука, якая можа быць звязана. Я не бачу ніякай сістэмы. Ну рэальна, гэта адзіная штука, якая мне ў галаву прыходзіць. Типа вось гэтыя цмокі. Ладно. Просто там, ну, кудысьці ўверх вядзе, і я падумаў, можа быць, яны звязаныя. Ну ладно, не яно. Добра, блин. Што ж з гэтым рабіць там? Я не разумею пазлу. Я знайшоў падказку 3-2-1. Так, там 3-1-2, пардон. Так. 3-2-1-3. Ну, амаль. Я там 2-1-3. Але што гэта значыць? Не маю аніякага ўяўлення. Можа, хтосьці павінен націскаць, калі я націскаю тут кнопку? Я так уже рабіў, правильно? Типу, штосьці вырахнулася. Гэта павінна адкрываць і закрываць гэтыя дзверы. Так, это гэтыя дзверы закрываю. Ага. Мне патрэбны две кнопкі, каб адчыніць. Добра. Ладно. І одной кнопкі не хопіць, каб закрыць, так? Ага. Ну добра, гэта мы разабраліся. Две кнопкі, каб адкрыць, закрыць. Пам-пам. Пам-пам. Трэба чакаць тэнчык? Ну, магчыма. Нейкія складаныя пазлы пайшлі. It won't budge. How inconvenient. 2-1-3. Ну, гэта патрэбная крыпта. Мне падаецца, то, што я 2-1-3 знайшоў, гэта якраз такі частка... Я так разумею, усе могілкі мне патрэбныя. Давайте-ка. Нейкія відео мы знайшлі, божухна, гэта нейкія там штукі, якія я не вельмі чытаў. О божухна, мне настолькі моцна ад квестаў становіцца. Знайсці адваката. Ёсць дэманічны адвакат на выспе, усё ў сям'ю. Паперка кажа дзіўным аб'екце, які прывёў Джагану Сорі да вар'яцтва. Это Файлен Сорі.
and who refuse to be buried in the Surrey crypt. Оп. There's no body here, only a pile of rocks. Що тут у нас? Є ще. Думаю, сам розумний. Давай, викопай мені. Поглядіть, скільки мені монет зосталося на моїм гниючому тілі. Максимум моя труна. Faked Блін. his own death, did he? That's one way to avoid debtor's prison. Максимум моя труна зможе оплатити долги, які я не мог. Дурень. Тобі лепей даїть гэтай камяні. А ад мяне ты нават і пэні не пабачыш. Флін будзе маліць, Флін будзе гуляць, але Флін ніколі не заплаціць. А што наконт гэтага Фліна, ну... Віктор, карацей. Нейкі падмануў, прыкінуўся, што ён помер. Добра. У меня есть перстёнок на гідрософіста, я отправлю яго Лойс. Гэта заберем з собой. Камені нехай застаюцца. Все ж таки раскапаем. Так, дзе можа быць яшчэ крипта? Мяне цікавіць крипта далей вось гэтага дома. Cursed to pray for eternity. But for now, the gods aren't listening. Я не ведаю. 10 spans under. У меня... Насамрэч, у меня адчуванне, што тут квестаў нашмат больш, чым у Baldur's Gate 3. І, ну, я не ўпэўнены. Ну, тут больш квестаў адначасова, чым у Baldur's Gate 3. Гэта праблема. Ну, тыпу, нават у Baldur's Gate 3 мне у трэцім акце шмат. Winchie Pruitt, too generous by half. Look out. Horseman I see a pass trap by. nearby. Пасткі і капальшчык яшчэ нейкі. Мне падаецца, мы гэтага не аглядалі. Там мяне не ўзнікала пачуцця разгубленасці, што з гэтага рабіць. Не, ну, у трэцім Baldur's Gate у горадзе да халеры квестаў, але там квестаў тыпу, ну, адначасова, ну, 10 у цябе. Так, ну, тыпу, яны паралельна ідуць. У Baldur's Gate структура цікавая, і мне бы зараз магчымасць маляваць, я бы вам намаляваў. Квесты, якія пачынаюцца ў першым акце, працягваюцца ў другі акт, пераходзяць у трэці акт. Так, ну, ёсць такія квесты. Адначасова у вас, ну, тыпу, ад 3-5 да максимум там 10 квестаў, калі у канцы гэтага самага глядзець у Baldur's Gate. Ну, у Baldur's Gate, калі дабіраеце, там да халера квестаў даволі. Ну, тыпу, на мапе адразу, тыпу, мне так 8, але гэта шмат. Але тут млоснае адчуванне прям млосна. То бок, мне тое было шмат, а гэта просто капзда. Ну, тыпу, ты просто глядзіш у свой лог, і такі, я нават не... Ведаеце, у чым яшчэ праблема? Ну, мне, як чалавеку, які звычайна тлумачыць, што адбываецца на стріме, не. Я не магу вам патлумачыць, што адбываецца на стріме. Я просто іду, таму што мне прасцей не задумвацца над тым, што адбываецца. Таму што, калі я пачынаю задумвацца, мне становіцца млосна. Таму што тут паралельных ліній просто мільён, а зараз я такі, труна, добра, а раскапаем. Ну, тыпу, вось такое, не задумваючыся над агульным, тыпу, усім асяроддзям. З мастаком, напрыклад, мне падабаецца гэта квесці кніжка. Ну, то бок гэтага шмат, у Baldur's Gate просто сыходзяцца ўсе лініі сюжэтныя, і там кожны дом насычаны сваёй, тыпу, кожны дом адкрываеш, вось, ну, калі не задумваешься над гэтым, колькі патрэбна зрабіць, ну, просто я калі садзіўся ў Baldur's Gate 3, я саджуся, я такі, я буду рабіць вось гэты квест, так? Ну, тыпу, я ведаю, што я буду рабіць, і там, ну, усё. Але тут, як бы, я не ведаю, што я буду рабіць. У мяне мільён просто спраў. Я больш перагружаны рознымі, ну, супрацьлеглымі там штукамі, па якім патрэбна пераключацца больш, чым на працы. Тыпу, за што першае ўзяўся, то і ўзяўся. Вось. Ніякіх ні прыярытэтаў, ні нічога просто. Капец. Я лічу, што, ну, маё меркаванне такое, што камфортная колькасць гэта, тыпу, паралельна 3-4 штукі. Тыпу, ну, больш асабліва не трэба. Тыпу, 5-6. У цябе можа быць, тыпу, 3-4 актуальных штукі, якія рабіць. Максімум. І ёсць, тыпу, доўгаграючыя штукі. Ну, тыпу, агулам, у сэнсе таго, што, напрыклад, у вас ёсць квест на тое, каб... Ну, напрыклад, у вас ёсць галоўная задача.
перамагчы там злога лорда ў замку, напрыклад. Я кажу як сам той, хто ДНД гульні ганяе, і як працуе лепей. Калі людзі не блытаюцца, калі мне дапамагае да халеры, яны ведаюць, на што яны прыходзяць, навошта яны робяць штосьці, каб яны не губляліся. У вас ёсць злы чэл у замку, напрыклад. Ну, я не ведаю, там лорд які-небудзь. І героі займаюцца тым, што ім патрэбна яго зрынуць, так? Патрэбны відавочны варыянт. Тыпу, нейкі відавочны варыянт, які будзе самы, тыпу, прямалінейны, гэта хутчэй за ўсё прамая бойка. Тыпу, прамы канфлікт, але лорда самого вынесці нельга, просто ўзяць. Трэба падарваць яго сілу, так? І, напрыклад, капітана стражы яго трэба перамагчы. Вось, капітана стражы, лорда самого вы перамагчы зараз не можаце, але лорда вы перамагаеце. То бок, лорд як бы лейтматыў, так? Але вось капітан стражы, вось яна цэль, якая дасягаемая, так? І падыходаў да капітана стражы можа быць там некалькі, там, падмануць, там, нешта яшчэ, там, у пастку яго, то бок, самы відавочны проста знайсці ды забіць, тыпу, відавочны нейкі варыянт. Вось, што-небудзь яны робяць, знаходзяць там яшчэ, напрыклад, мапу яго казарм, не ведаю, такая-небудзь такая хрень. Вось, і у вас у выніку атрымліваецца, вы як бы працуеце над перамогай над капітанам, у вас ёсць цэль, капітан стражы, для таго, каб потым гэта аслабіла лорда. І гэта трошкі відавочныя варыянты, гэта трошкі відавочная праца. Вось, сайт-квесты, потым, по тыпу, які, можна падкінуць адзін сайт-квест, тыпу, вот вы знайшлі там смочы меч які-небудзь, вось, які размаўляе загадкамі. Вось, і гэтага дастаткова, не трэба. Тыпу, у цябе ёсць адзін дадатковы квест, які не звязаны, але можа да чагосьці прывесці. І героям хутчэй за ўсё, дарэчы, смочы меч можа быць нават цікавей. Вось, проста яны пайдуць і будуць ім займацца, абсалютна заб'юць на капітана стражы гэтага і ўсё. Вось, і у вас абсалютна ў іншы бок пайдзе гісторыя. Вось, але глобальна, тыпу, гэта, так яно прыкладна працуе. Вы пакідаеце там, 3 штукі, там, напрыклад, для гульца, і ўсё нармальна. Тут жа штукі наслаиваюцца, і чым больш я раблю, тым больш мне наслаиваецца новых слаёў, і гэта бясконцая спіраль проста па адчуваннях. Я разумею, што потым яны пачнуць схлопвацца, проста што гэта ў моманце нават просто жесть, просто жесть. І зараз я не магу знайсці крыпту, ведаеце, і самае тупое, я вярнуўся да квеста, які быў раней, па тыпу 5 стрымоў назад, і я зараз яго вырашыў зрабіць, і я не разумею, як яго рабіць, што ад мяне жадаюць. Я таму яго і прайшоў міма. Вось, скрасці кілбаску з кухні злоснага лорда. Па тыпу, калі ласка. Не, гэта тыпу без праблем. І гэта разлуе лорда, і ён адправіць сваю армію атакаваць іншыя каралеўства. І гэта аслабіць лорда. Тыпу, калі ласка. Проста галоўнае, каб кілбаску было б, не кілбаску гэтую не так проста было скрасці. Так. Калі ты капаеш магілы, я цябе папярэджу. Бойся будь асцярожны наконт скрыгата, а потым кліка, а потым выбух адбываецца, і ён смяецца. Пытаюць, што здарылася. Закрой свае вочы і прыслухайся. Закрой свае вочы. Успаміны гэтага духа праігрываюцца перад табою у цёмнай цемры. Так і напісана, Dark is Black. Цёмнай чарнаце. А толькі гук расказвае гісторыю. Так. Знайшлі магілу. Вітаю, для Віторкін. Neighbors from Hell. На Neighbors from Hell управляецца 5000. Дзякуй вялікі. Гэта значыць, дарэчы, што у нас Neighbors from Hell выратавана ад вылету. Так. І 5-е месца. Людзь гульню не страціў. Так. А на 5-е месца тады у нас становіцца Shadowrun Dragonfall. Гэта наступная гульня з магчымасцю вылета. Апошні раз за яе галасавалі 43 дні таму. На яе галасавалі яшчэ бачна твіт-чатах, гэта было 1,5 гады назад. Больш за 1,5 гады назад нават. А не больш за 1,5, амаль 1,5 гады назад. Гэта твіт-чат мог галасаваць толькі тады, калі я ў бета дадаваў, хто галасаваў за што.
А гэта было якраз таки на Новы год папярэдні. Так што літаральна гульня, якая прасоўваецца вельмі павольна. Цудоўна. Так, ён знайшоў магілу барана Вілмарта Хогга IV. Your footsteps crunch light upon the ground Ага. as you approach the tomb. Набліжаецеся да грабніцы, вы ведаеце, што Хог быў параноікам і жорсткім і жорсткім і Most highly. Мгм. You ease your way up to the grave and run your hand around the lid, searching for a trap. Мгм. Ён шукае пастку і The потым wind хопа, whistles click. пастка. Uh-oh, you think. Bang! The silence І ўсё. is rent with a sound of screaming. Commiserations, he says. I knew the risks. I have only one regret. Click back! Добра. Пасткі. Мы, да рэчы, пастку гэтую бачым, таму не праблема. Ау. Ну, выбух адбыўся, але мы нармальна перажывем. Паспелі абкрасці могілкі. Што там было? Што там было? Я нешта хутенька падабраў і не разглядзеў. Так. Кніга для навучання, неідэнтыфікаваны амулет мёртвых, телекінез і персерверанс. Камусьці можа быць карысна, роба на інтэлект, якую можна адразу на продаж адправіць, на самае звычайнае. Уже шмат хто скардзіўся, але аплікацыя Твіча для андроіда гэта пакуты для галасавання і проста для паведамленняў. Ну так, это праўда. Мне апошнім часам пры наборы паведамленняў у чаце, к слову, дублююцца. Добра, што ноут сёння пад рукой быў. Кабзда. А калі глядзець у браўзеры, то узнагародаў няма. Жесть. Не ведаю, чаму для такога папулярнага парталу не могуць зарабіць нармалёвую аплікацыю. Я скажу, Twitch даволі бедны партал. Ну, тыпу, глобальна. Lies the Timely, famed Нягледзячы на тое, што master of гэта самае, яна, ну, тыпу, папулярная платформа для стрімінгу і асноўная, можна сказаць, платформа для стрімінгу, яна сама па сабе з'яўляецца даволі непрыбытковай, так? І падтрымлівае яе літаральна там смешная колькасць людзей просто. Там рэальна вельмі маленькая каманда. Вось, яны не могуць просто ўсё падтрымліваць. Яны, падаецца, гэтую аплікацыю для андроіда зрабілі адзін раз і ўсё. Я абсалютна не разумею, мне адчуванне, што я дурны нейкі, так? A throwback to a more civilized time. Not that I remember such a time. Так, набліжаюся. Гэта ў нас люк. Гэта ў нас криптосорей. Гэта ў погреб, гэта не тое, што мне патрэбна. Гэта лесвіцы ў доме. У меня просто адчуванне, што я нейкі, ну, тыпу, тупенькі, таму што мне патрэбна крыпта. У крыпце ёсць толькі адна штука, больш нічога няма. Можа выйсці і паразмаўляць з гэтым чалам звонку? Можа ён падкажа. Непрыбытковы Вова. Дагэтуль тысячнік. Так, так. Для тых, хто не ведае, у мяне, карацей, зараз тыпу фоловераў 1200, штосьці 300. І гэта мне збівае ўсё увогуле назіранне за маёй прагрэсіі, таму што там 927, па-мойму, было дадана ботам. Ну, тыпу, гэта не рэальныя людзі. Вось, і я іх... Twitch паабяцаў мне іх прыбраць, таму што гэта прыйшоў чэл і такі, тыпу... Я так разумею, гэта рэклама была гэтых сервісаў на падпіскі розныя. Вось, ён прыйшоў, сказаў, што у цябе так шмат, і, карацей, знік, мы спрабавалі яго забаніць, там Twitch ні халера не врухнуўся. Мне падтрымка Twitcha сказала, што, ну, іх прыбяруць раней ці пазней. Пытанне, калі яно адбудзецца, канешне. На жаль, добра, што яшчэ на ПК неяк працуе, ладно. Угу. You again. Any luck in old lady Surrey's tomb? Ты чуў аб Айтеран? She might. Tarquin
Tarquin cannot hide a small flash of surprise. Колькі бы ты не спрабаваў, ён... блін, не з таго персонажа. Блін, дрэнна, я не з таго персонажа спытаў. Колькі б ён не спрабаваў, Таркін не змог схаваць успышку здзіўленасці. Did you hear that precisely? Дзе ты гэта дакладна чуў? Неважна. Tyrann is a children's Айтерн гэта дзіцячая гісторыя, не больш. one with an infinite capacity for source. Палочка, якая мае бясконцую здольнасць да крыніцы. Абсалютная бязглуздзіца, я цябе завяраю. Oh, goodness. Take a few deep. Так. Що мені там обновилося? Магістерс Crusade. Ідея артефакта, гэта немагчыма. Што мы шукаем? Find the tomb where Joanna Surrey is buried. Там, дзе закопана Джоанна Суррей. Угу. Tarquin Surrey. I hate to sound so condescending. Do enjoy yourself. Ah, you again. Try as he might. Where did you hear that precisely? Never mind. The Aeteran is a children's fable, nothing more. So, oh, good. Take a few. Блін. Ён мне асабліва ніяк не падказвае. Я просто не ведаю, як той пазл вырашыць. Можа, мы ўсе боты, якія ўсведамляюць сябе людзьмі? Не, ну там відавочна боты. Ось. Просто што Twitch вырушыцца ніяк не жадае па выгляду. Уже месяц прайшоў, яны нічога не зрабілі. Яны сказалі, што яны час ад часу чысцяць. Яны не сказалі, калі, яны мне нічога не абяцалі. Вось, але просто самому займацца гэта альбо рукамі, альбо якой прыладай. Ну, я бачыў прылады на гэта, але гэтыя прылады, блін, яны неафіцыйныя Твіча, а мне нешта падключаць штосьці такое, ну, я не ведаю, мне нешта не давяраю я такому. Вось, у выніку і атрымліваецца, што альбо сядзі сваю прыладу напішы з верагоднасцю памылкі і прыбіраннем фаловераў, рэальных фаловераў, накасячыць. Альбо, ну, гэта час, ну, альбо рукамі 927 чалавек не прыбярэш. Вось, і застаецца пытанне, тыпу, што мне рабіць, як бы. Мне лянотна шчыра, мне лянотна гэтым займацца, таму што гэта да халеры працы, а мне хапае яшчэ чаго рабіць. Ну, тыпу, мне хапае чаго паляпшаць і іншых штук калупацца нават для Твіча, ну, для свайго канала. Але гэта ўвогуле, тыпу, занадта. Просто дадатковыя намаганні. Вітаю, ВРВ Геймінг. Трэба тест Тьюринга праходзіць. І мне падаецца, тест Тьюринга ўжо не актуальны. Тыпу, усё. Ну, тыпу, там, усё. Што цікава, ну, правілам роботатэхнікі мы яшчэ не падпарадкуемся, мы ж людзі якраз такі. Мы, наадварот, павінны мець магчымасць іх парушыць. Але справа ў тым, што роботатэхніка зараз не мае гэтых правіл. Гэтыя правілы роботатэхнікі абсалютна проста прыдуманыя, і пра іх разважалася шмат, але ніхто нікуды ніколі іх не запіхваў. І яны не прымяняюцца проста. Проста не прымяняюцца. Это супер круто. Гэта не круто, гэта просто накручаныя гэтыя самыя людзі. Ну, тыпу, гэта не рэальныя людзі, таму і мне непрыемна, таму што гэта не адлюстроўвае статыстыку. Ёсць людзі, якія шчыра маюць гэтых падпісчыкаў, а ў мяне атрымліваецца проста зайшоў чэл і закінуў. Такі, тыпу, паглядзі, які ў мяне круты сервіс на расійскай яшчэ. Ось, тыпу, не патрэбны мне гэтыя... Яны там, каб вы разумелі, яны там нікі абсолютно абсурдныя. Я заходжу, зараз зайду спецыяльна. Там яны нікі ў одну літарку адрозніваюцца. І такіх... А божух, ну, Twitch, які ты глосны. Так, зараз. Не наладай, дзе мой там інфармацыя майго канала. Пам кам'юніці... Спіс фаловераў, так, зараз я... Вось. Так, Zero Кобдж і 8966. І наступне Zero Gona Q 28140.
ZeroGovagFu 6814, а потім іде який-небудь GG Fit Twitch Headsp 87946. Разумееце, так? Ну, типу, я бачу, ёсць прям відавочнае, просто руками гэта прыбраць. Жесть, як бы. Руками дакладна не. А вось прылада, якой я таксама я не прыладам не вельмі давяраю сваю, пісаць мне просто лянотна. Просто шмат часу. Завантажили? Что ты маешь на увазі завантажили? Уоррен те ще мурло. Ричика Форева. Ну, усе на бок Ричики. Так, до речі, там у Руді 899 фоловерів було, коли хтось тут не підписаний, підпишіться. Ну, ось, типу, у Руді сапраўдная лічба, і я лепей буду з своїми там 300 чоловіками сидіти сапраўдними, чим з ось гэтымі накиданими. Тут реальная статистика, гэта колькасць гледачоў за стрымом. Ну і білтыча наша по 20-30 регулярно за стрымом, пад 100 праглядаў за стрымом наогул, гэта, да рэчы, круто. Для польскага тыча такія прагляды, калі не браць GTA онлайн-гульні, гэта вельмі салідна. Не, ну гэта неблагая лічба, вось. Гэта, я згодны, гэта неблагая лічба, і мы расцем. То бок ідзе час, вось колькі я стрымлю, так, ідзе час, колькасць людзей павялічваецца, бачна, новых людзей дадаецца, то бок суполка расце. Не вельмі, не супер хутка, не выбухова, няма такога, што о, хтосьці з'явіўся, і з'явіліся там мільённыя прагляды, там, вось гэта ўсё. Не, калі хтось так зробіць, я буду толькі шчыра рады, таму што прыцягнуць людзей на платформу новых, гэта круто. І гэта прям супер варты контент. Вось такое. І гэта ад гэтага выйграе ўся суполка. Тыпу, калі будзе такі чалавек, то ад гэтага ўсе выйграюць. Так. Галоўнае хэпануць, а там уже ебабугу рэкламуеш 100 тысячаў, уліў 250 за рэкламны кантракт і 150к на кармане. У сэнсе, што нават нармальнага генератара. Не, тое, хто купляе, тыпу, ёсць людзі, просто гэта не ў нашым сегменце, гэта абсалютна бессэнсоўна. Ну, тыпу, не, ёсць людзі такія, што на рэкламныя кантракты вось так вось, тыпу, сабе валяць соседку просто для статыстыкі, каб прадаць камусьці, таму што гэтыя людзі, якія такія купляюць, яны гэта робяць для таго, каб прадаць рэкламадаўцу, ну, някому-небудзь. Просто праблема ў тым, што вось гэтыя ўсе рэкламадаўцы розныя, яны ж таксама сочаць, каму яны ж не ідыёты, яны глядзяць, каму яны гэта прадаюць, скажем так. Ну, каму гэта ідзе. І калі у цябе нестабільная рэальная прагляда, што у цябе адзін месяц ёсць, другі няма, яны просто нахрен ты ідзеш, і ты ў чорным спісе. Так што, ну, гэта такое сабе. Завантажы, ну, у сэнсе гэтым. Ну, гэта па сутнасці, тыпу, як рэклама сервіс, тыпу, чел прыйшоў, такі, тыпу, ой, глядзі, як круто, і ўсё, адно паведамленне знік. А калі мы чатам усім адправілі яму скаргі, карацей, рэпорта, і Twitch такі, ну, мы не бачым нічога дзіўнага ў яго дзеяннях. Адзіны плюс, што той бытавод не спрабаваў гэта для атакі выкарыстаць. Я шчыра, я баяўся, мой першы страх быў, што гэта атака такая. Ну, тыпу, ёсць, я просто ведаю пра такі тып атак, што чалавека бусцяць спецыяльна і рэпорцяць яго. І такім чынам закрываюць стрімера просто нахрен. І ты Твічу нічога не дакажаш. Для Твіча Twitch за любую накрутку баніць стрімера. Вось чат. Таму любая накрутка гэта дрэнная.
Вось Twitch не разбіраецца, калі я твічу тыпу прыйдзе, ну тыпу хтосьці накруціць мне да халеры праглядаў і потым просто гэта самае заскардзіцца на Twitch, то забаняць мяне, а не таго, хто гэта зрабіў. Twitch не разбіраецца ў гэтым. І гэта прямо у іх у палітыцы сказана, прям напрямую забаніць стрымера. І такая палітыка. Вось такая праблема. Ну так, ну іх фаловераў да халеры, гледачоў некалькі тысяч, а чатик мёртвы, зусім не падазрона. Ну, такія штукі трэкаюцца, тыпу, яны спецыяльна трэкаюцца. Вроде праз YouTube прыходзіць, бо ўсё ж міленіялы там водзяцца і нават стрымы звыклі там глядзець. Я веду людзей, што прыходзілі глядзець Build Twitch праз канал Рудзі, потым паступова знаходзіць іншых планіроў. А вось чыста тыя, хто ў Твічы сядзяць, не знаходзіць нашых планіроў, але тут і на Твіча вінаваты. Не, ну Твіч адкрыта кажа пра тое, што я, дарэчы, не ведаю, як пазл гэта вырашаць, таму я сиджу трынджу з вами. Вось. Гэта сама, няма... Твіч напрямую кажа, ідзіце шукаць гледачоў на іншых платформах. Гэта афіцыйная пазіцыя Твіча. Вось і ўсё. Тыпу, калі жадаеце праглядаў сабе на Твічы, ідзіце шукайце на іншых платформах. Прыводзьце іх сюды на Твіч. Пойдзем арбітраж. Ну, карацей, не, ну, тыпу, уже месяц прайшоў, я супорт тады яшчэ месяц назад напісаў. Адразу мы, прям на стрыме, гэта быў стрым Windblown, гэта ўсё. Калі вам цікава, можете паглядзець на ютубе запіс, там, правильно. Уся драма прям падчас стрыма адбывалася, і мы, карацей, на жаль, Windblown нармальна не пагулялі з-за гэтага. Вось, ну, не, Windblown, дарэчы, крутая гульня, калі што. Файна за яе галасавалі, і файная гульня. Адзінае, што, вось, прырвалася вось такой драмай. Hollywood Animal. На Hollywood Animal отправляется 2500. Дякую вялікі. Ось такая хрень. Я не ведаю. Чат, давайте, я покажу, что у меня есть. Увесь пазл. Вот эта кнопка. Когда подходишь и натискаешь ее, закрываются двери. Так. Починає ісці дым з вось гэтых труб. Калі сысці, усё гэта размыкаецца назад. У іншы пакой есть две кнопкі, якія адкрываюць праход у вось гэтую частку склепа. Усё. І ёсць грабніца, якую мне патрэбна адчыніць. Канец. І ёсць кніжка, якая падказвае лічбы 2, 1, 3. Як гэта нахрен усё звязана, я не бачу абсалютна. Тэнчык ратуй. Я не разумею гэтага пазла. Я адчуваю сябе максімальна тупым. Потому что я просто нават не ведаю, куды мне вырушыць гэта. Можа там зрабіць пошук па мове ці па краіне, ні халера не складана, але Twitch є Twitch. Ну, вось, типу, так. У Твіча... Яно ні халера не складана, але я кажу, там мікракаманда, насамрэч, у Твіча. Типу, я не ведаю, колькіх распрацоўшчыкаў, але я думаю, што гэта па адчуваннях час ад часу. У меня такая думка, што у Твічы сядзіць у камандзе распрацоўкі, типу, 2 чалавекі. Вось такое мне адчуванне. Реально, типу, 2 чалавекі, ну, можа, 3. Трэці, які дыплой час ад часу робіць, прыходзіць на працу і спазняецца яшчэ. Ну, вось гэта чал. Вось, і ты ўсё, 3 чалавекі распрацоўкі. Ну, вось такое у меня адчуванне, таму што рэальна з тым, як выкатваюцца фічы на платформы. Не, там ёсць, ну, гэта пра распрацоўшчыкаў. А ёсць людзі, якія займаюцца іх балансіроўкай гэтага самага сервероў, вось гэта ўсё, там, я думаю, нармальна так людзей. Ну, типу, якія займаюцца просто дата-цэнтрамі. Вось гэтага персаналу да халеры. Я просто канкрэтна пра распрацоўшчыкаў, канкрэтна партала альбо прылад мабільны. Вось, Тэнчык, ратуй нас. Карацей, расказваю яшчэ раз. Тэнчык, мне патрэбна падказка, я не ведаю. Я не разумею, што гульня ад мяне жадае. Гэта дадатковы квест, які я просто, типу, ну, не ведаю, як рабіць абсалютна. Я ў крыпце. У крыпце ёсць кнопачка. Калі стаць сюды. Закрываюцца дзверы. Тут з'яўляецца дым. Сходзіш з платформы, гэта адключаецца. Ёсць крыпта, ну, гэта труна, якую мне патрэбна адчыніць. Ёсць 2 кнопкі, якія адчыняюць праход да гэтага месца. Усё. Больш нічога я не знайшоў. Калі ў гэтага ёсць дадатковае нейкае рашэнне, я вельмі уважліва слухаю. Вось, розная уважлівасць. О, адзінае, што не паспрабаваў, ведаць, што пашукаць целы, ну, мёртвых. Опанькі, не, усё, вось, я знайшоў.
2-1-3, вось оно рашэнне. Так. Тут у міры духаў справа. Ага, добра, чырвоны прынц. Все, я знайшоў рашэнне. Чырвоны прынц, стань там. Ёсць, загарэліся. What did that do? 2-1-3. This one. Hear that? It did something. Святое полымя. Святое полымя? Сопротивление полымя плюс 20, иммунитет до полымя, и все. Благословленное полымя. Цікаво. Немагчыма яшчэ... Добра. Цікаво. Але броню здымае. І гэта самае, і труна ад'ехала. Во, вы глядзіце. Усё. Пытанне знікла. А шукаць душа. Я чамусьці забыўся абсалютна гэта як опцыю, як варыянт. Кайфово, добра. Ладно, лезем уніз. Shame. All this wealth's just been going to waste. Яно са здароўем, чат. Праблема з гэтай арміяй, якая тут з големаў, яна ўся мае здароўе. Я бы не хваляваўся, калі б здароўя не мела. Але... Не, я бы ўсё роўно хваляваўся. Але яны маюць здароўе. Хто ты? Джоанна Сурей. Unlike so many other spirits, this one is hardly silent. She clicks and Такое адчуванне, што лишь просто закінулі і збіраюцца раз у некалькі тыдняў за півам выкаціць абнову, сказаць, што і так сойдзе, а пошук памог і так нікому не патрэбны. Яны... Не, ну, типу, Twitch не прыбытковая платформа. Типу, Twitch не прыбытковая... Ну, яна калі і прыбытковая, то вельмі сумнеўна прыбытковая там. Вось. Я думаю, хутчэй за ўсё не прыбытковая зусім. Жыве яна толькі дзякуючы таму, што яна належыць Амазону і ўсё. І ўсё, бо больш нічаму. Больш няма ніякай прычыны. Усе абнаўленні, якія яны рабілі апошнім часам, накіраваны на тое, каб сэканоміць іх грошы на дата-цэнтрах. Усе абсалютна. І на тое, каб менш плаціць за жалеза. Это ўсе абнаўленні, якія яны выкатваюць, і гэта не на пашырэнне аўдыторыі, а на зніжэнне сваіх трат. Таму што хутчэй за ўсё ім расці непрыбыткова. Вось. Так, у адрозненне ад іншых духаў, гэты зусім не ціхі. Яна клікае і выдае гукі ў момант, калі вы набліжаецеся да яе. Быццам бы крумкач, які сустрэў галодную саву. На Neighbors from Hell адправляецца 900, дзякуй вялікі. І яшчэ 1000. Дзякуй вялікі. Neighbors from Hell нормально так выратавана сёння была. Яна ўжо пакрыху набліжалася да вылета. Neighbors from Hell. Вось, і сёння прям яшчэ і прасунутая. І 500 яшчэ. Дзякуй вялікі. Are you the new servant then? A pity. See this standard is Neighbors Це новий from прислужник? Hell. О, яшчэ. Так, ось эту 500-ку, яку я агучыў. У нас на 5-м месцы зараз замест яе Shadowrun Dragonfall замяняе. Вось, за яку галасавалі 43 дні таму. Ты новопрыслужнік, так? Шкада. Выглядае так, што стандарт вельмі падае апошнім часам. Ты ж прынёс мне маю гарбату, так? Падыграць ёй. Падаць ёй прыдуманую... Heroes 4. На 4-й герой адправляецца 100. Дзякуй вялікі, прабай. І у нас тады на вылет... 4-й герой былі на 4-м месцы, так? Так. Яна таксама выратавана. Так. Падыграць і падаць ёй прыдуманую філіжанку кавы. Кавы гарбаты. Наступная на вылет гэта Cat Quest. Траса, ну твоя гульня там зараз. Так само ратаваць. На Cat Quest отправляется 100. Cat Quest.
Я паназіраю, як гэта штука працуе. Ну, типу, пакуль гэта будзе так, як працаваць, як працуе, але я ожидаю паназіраць бліжэйшыя пару месяцаў. Таму што, каб да 5-й гульні ў гэтым спісе на вылет дабрацца, патрэбна, типу, 3 тыдні. Ну, тобто, гэта будзе 2 тыдні плюс одно галасаванне яшчэ. Вось. Это прикольно. Так, я думаю, што гэта дазволіць трымаць спіс больш актуальным. І паглядзім. Watch Potato ратуе Blueprints. У выніку паказвае, якія гульні людзі рэальна жадаюць, каб яны засталіся. Вось гэта было намаганне, у гэтым быў сэнс, і падаецца, працуе. Цяпер трэба назіраць. Ну, типу, так. Гэта трошки стварае пэўнае напружанне на вас, але ў той жа момант я хацеў, каб гэта было не напружана, але ў той жа момант я спадзяваўся, што гульні, якія людзі типу галасавалі, яны калі-небудзь будуць іх прасоўваць. У пэўны момант на Little Kitty Big City яшчэ ратуюць. Вітаю, Тодзі, вітаначкі. Масавае ратаванне гулень, карацей, я так бачу. Вось, такое трэба выратоўваць, ну, так. І ў выніку нават, калі хоць крыху закідваецца, то я гульням ўсё роўна прасоўваць, тады і добра. Вось, ну, падаецца, працуе. Яно як бы робіць хаця бы самую важную задачу, яно утрымлівае спіс больш актуальным. Яшчэ 73 прыкладна разы па 100. Ну, як яно? Пакрыху праходзім Divinity Original Sin 2, але мы праходзім гэта як частка марафона. У нас будзе яшчэ далей. Мы прайшлі рэплейст на, ну, у панядзелак. І зараз у нас працягваем далей марафон по Divinity Original Sin 2, які мы прервалі па сутнасці. І мы будзем яшчэ дапраходзіць крыху гуляць на наступным тыдні, а потым я возьму сабе нейкі блокбастер, і, ну, на наступным жа тыдні, можа быць, альбо зробім там нейкую штуку по галасаванню, ну, па рулетцы, як мы звычайна робім, альбо возьму сабе блокбастер, я думаю, Спайдермена другого пагуляць. Вось, он у мяне падпісцы ёсць, я ўсё ніяк да яго не дабрацца не магу ўжо 3 гады. Колькі ён там выйшаў. Што ў нас там? Вы ратуеце? Ага, бачу. Kingdom Come Deliverance 9230. 41 дзён назад галасавалі. Ну, я так бачу, нармальна такое. The Thief туды яшчэ трапіў. Рулетка топ. Рулетка, калі што, глядзіце, з рулеткай якая штука. За новага, ну, правіл на вылет гулень, то гэта кожны раз, калі рулетка круціцца, мы таксама яшчэ і скидываем одну старую гульню. Таму там будзе марафон па рулетцы, гэта будзе напружаны момант, каб сачыць, калі вы жадаеце штосьці выратаваць там з тых гулень, вам прыйдзецца яшчэ і сачыць, каб гульня, якая вам падабаецца, не вылецела, таму што ўсяго тыдзень, вось гэта 5-пяцёрка гэта вылятае адразу. Вось. Там будзе напружана, там прям вельмі скараціць спіс. Вельмі жорстка. Я бачу, што на вось Ark Knights, напрыклад, неактыўна галасуюць. 85 дзён таму назад ўсё яшчэ ніхто не спрабуе нават ратаваць яе. Рэдка насамрэч цікавей за проста топ. Я ведаю, але топ гэта гарантавана. Гэта, тыпу, я не буду прыбіраць топ. Калі я прыбяру штосьці, то я рэдка весялей, але топавая гульня гэта гарант перамогі. Ну, типу, таму гэта цікава. Ну, типу, я лічу, што гэта варта таго. Калі чалавек набраў ажно 50 там, тысяч там, пунктаў, 60 тысяч, альбо некалькі людзей набралі на гульню, каб яна ў топ-1 трапіла, гэта да халеры. Ці можна хаваць рулетку ад тэнчыка і арыгана? Не, немагчыма, не. Правілы для ўсіх аднолькавыя. Для ўсіх правілы аднолькавыя. Так. Дух бярэ небачную філіжанку ад вас і адпівае неіснуючай вадкасці. Я піла і палепей, але па выглядзе гэта самае, напой не збіраюцца паляпшацца. Не чакаем момант. Ты што, сабе на гарбату чакаеш? На, патрымай. Moisturize, божухна, увеликатніся. Так. Трэба працягваем ёй падыгрываць, схаваць сваё раздражненне і з павагай пакланіцца. Што наконт яе гэтай самай Heirloom? Ну, спадчыны, карацей. Не Heirloom, божухна. Як же называется слово-то? Ладно, не приходит в голову. Карацей, то, што ёй належыць. Ну, Heirloom, па сутнасці, гэта як бы спадчына, як бы трохі, у пэўным сэнсе, аб якой мы чулі.
А, гэта старая рэч? Яна была перадана мне маім татам Джоганам. І маім татам таты Джоганам. І маім татам таты Джоганам. Не ведаю, што здарылася ў тым, што быў пасярэдзіне. Не ведаю, што яно павінна рабіць. Джахан Амптінс, я нават не ведаю, як гэта перакласці. Прынёс гэта скрываў з месяца, блін, з выспы крывавага месяца. Божухна. Якая дрэнная рэч. Гэта дэманічны меч. Так. Размова не пра прыбраць топ аснова. Ну, топ, ён як бы... Рулетка цікава тым, што ёсць момант нечаканкі, але топ прям база. Ну, типу, топ-1 нікуды не сыдзе, гэта дакладна. Типу, штосьці... Рулетка была часовым рашэннем на тое, што ў нас разросся тады спіс, і проста яно замацавалася. Вось, усё. Вось, рэліквія. Сямейная рэліквія, так, вось, так. Яна, па сутнасці, у яе ў сямейнай рэліквіі якраз такі ў гэтым выпадку. Ну, спадчына проста спадчынай можа быць што заўгодна, а хэйрлум гэта нейкі аб'ект пэўны. Я вось таму не мог спрыгадаць слова. Так. Это як у пачатку Lord of the Rings у уступе Сільдур кажа, што персонак стане Heirloom of my Kingdom. Ну, так. Просто, ну, Heirloom там пра персонак гаворка, правильно? І гэта канкрэтны аб'ект. Ён не стане спадчынай каралеўства. І яно не будзе пасля, ну, неважна, карацей. Не важна, чат. Я часта перакладаю просто на хаду, і гэта не важна. Ну, гэта цікавая размова, але давайте не канцэнтравацца на гэтым, бо гэта насамрэч прям супер неважна. Якое слово прыйшло ў галаву першым, такое і прыйшло. Так, не ведаю, што яно павінна рабіць. Джохан Амптінс прынёс яго з выспы крывавага месяца. Выспа крывавага месяца, для тых, хто не ведае, тут ёсць такая выспачка, якая была акадэміяй па барацьбе з дэманамі. Але потым нешта пайшло не так, і барацьба з дэманамі ператварыла гэтую выспу ў выспу дэманаў, якой ніяк не атрымліваецца пазбавіцца. Дэманы там засталіся. Адзінае, што стрымлівае дэманаў там, вялікая колькасць тумана смерці. Гэта ультыматыўная зброя ў гэтым сусвеце. Гэта туман, які забівае ўсё жывое. Толькі нежывое можа праходзіць скрозь гэты туман. Вось. І таму дэманы, якія там засталіся, яны на гэтай выспе і сядзяць. Вось, якія там ёсць. Так. Я думала, што яна добра падыдзе на тое, каб перамешваць... Божухна, яна яшчэ пахлёбку перамешвала. Блін, я не здзіўлены, што яна збарае цела. Яна будзе добрая, каб перамешваць пахлёбку, але... Так, але повар аддаў яе назад. Сказала, што... Гэта кок, гэта яна... Ну, поварыха сказала, што яна дзіўна сябе адчувала. То бы гэта не... І тут яна ў дэманычны голас пераходзіць. Цудоўна. Яна дэманічным артефактам перамешвала суп сабе. Кухарка не дурная, ну. Так. Дух стаіць тут усміхаецца. Быццам бы усміхаецца, быццам бы яна толькі што не прамовіла словы дэманаў. На шчасце, вы зразумелі іх. Анатэма шукае крыві. Гэта і ёсць артефакт анатэма. Пу-пу-пу. Мы сказаць ёй, што мы прынесем лепей філіжанку кавы палепей, калі яна патлумачыць, што толькі што здарылася. Што толькі што здарылася? Маё праяўленне правільнай паставы і этыкета? Гэта плады школы Charm, божух, ну ладно, неважно, карацей, школы, адукацыя яе. Я не думаю, што ты бы прайшоў.
Добре, з нас хопить. Hurry back. Спішайся. My brow still. Пум-пум-пум. Так. І добре, гэта ідэя. Kingdom Забіраць Come. гэты меч. На Kingdom Come адпраўляецца 100, мы ратуем яшчэ і Kingdom Come. Угу. Мне падаецца, зараз бойка на ратаванне нейкая больш жорсткая, чым за топ-1. Так. Трэба зрабіць неяк, каб каманда спрацоўвала один раз там у 5 секунд, 10, а то зараз прям... Так, а я реально зраблю гэта, трэба не забыць столькі. Опанькі, у нас яшчэ і перстёначак. Шагатарі у нас на 5-м месцы зараз ужо. Уже яна пад пагрозай нават. Так. Для гідрасафіста давайте гэта Лоіс. А гэта мы золото забяром, гэта мы на продаж забяром. Тону. Гора золота, пустая. Класіка. Так. Што яшчэ? О, залаты кубачак цудоўна, гэта до нас ідзе. О, вось, і вось тут яшчэ не глядзелі. Так, ну-ка. Гульні на 40 тысяч. Тут без розніцы колькі пунктаў у гульні. Гэта самае. Тут важна, калі за яе апошні раз галасавалі. Не ўлічваецца абсалютна колькі на пунктаў. Галоўна, каб за яе галасавалі, і ўсё. Так, давайте-ка. Тут вось перасцёнак, які на 12 ўзровень, і 2 ўзроўня гідрасафіста. Ідэальна для Лоіс, якраз таки замена яе старого перасцёнка. Добра. Так. Фінес, прызыванне, майстар лору. Не, ліп пакіну тое, што на ёй зараз апранута. Так, што яшчэ ў нас? Стары перасцёнак, вось гэта стары перасцёнак можна на продаж. І гэта на продаж. І гэта мы ўсё да іфа адпраўляем, і ён у нас асноўны гандляр. Ну, за тое, колькі дайсаў прылецець на іншыя гульні. Вы зараз снайперыць пачнеце спецыяльна гульні на вылет? Тыпу, апошні момант перад галасаваннем вы будзеце снайперыць гульню на вылет, каб якой-небудзь гульне перапала? Глядзіце, размеркаванне дайсаў. Калі гульня вылятае, дайсы з яе не знікаюць. Глядзіце, як працуе. Калі у вас ёсць пункты на гэтай гульне, ну, яны ёсць, то вашыя пункты адправяцца на іншыя вашыя гульні. Калі у вас няма іншых гулень, то гэтыя ўсе дайсы, якія вам належаць, яны адправяцца на выпадковую гульню ў спісе. Вось уся логіка. Так што пункты не знікаюць, яны размяркоўваюцца далей па ўсяму галасаванню. І каму пашчасціць? Можа пашчасціць любой гульні абсалютна. Пры гэтым гэтыя размеркаваныя дайсы не ратуюць гульні, на якія яна было перанесена. То бок гэта не значыць, што калі у вас тыпу мільён гулень, у вас адна вылятае, усе яны выратаваны адначасова. Не, гэтыя пункты просто не ўлічваюцца пры падлікі таго, што вылятае наступным. З улікам колькасці гульняў Метэйгорыя то тонкім пластом, хаця ён учора пачысціў трохі. Ну так, у Метэйгоры даволі шмат. Транзістор. На транзістора яшчэ 100, дзякуй вялікі. А ён быў пад пагрозай, ці ты просто на ўсялякі? Так, я разумею, ўсё, гэта на ўсялякі, просто каб было. Devil May Cry 5. Так, заварушыўся спіс, заварушыўся. Мне падаецца, у нас зараз будзе сесія, літаральна пойдзем прададзім гэта ўсё нахрен, таму што тут нейкая жэсць. Death Stranding 2. Я зразумеў. Так. Чакайце-ка, я гэта адпраўляю на продаж, але гэта можа быць і не на продаж. Піракінез і лідарства. Што ў цябе? Лідарства і удача. Не, гэта мы дакладна на продаж тады адпраўляем. Banquet for Fools. Я чую, там па 100 было раскідана па гульнях. Па крыху, так. Я зразумеў, каб абнуліць таймер на іх.
Рэйф, а нейкі тэрмін жа ёсць, з якім гульні Original Sin 2. трапляюць у спіс на вылет? Ну там некалькі тыдняў ці месяц. Зараз быў прыбраны. То бок, ну, ўжо апошнія некалькі тыдняў ён адсутні. Ну, не апошнія некалькі тыдняў, тыдні паўтары-два, я, па-мойму, гэта 2 тыдні, па-мойму, назад гэта зрабіў. Зараз адзінае абмежаванне, гэта калі ў спісе будзе 5 гулень. Гэта просто тыпу абмежаванне, каб ужо зусім нейкая гармідр не адбываўся, калі мала. Але я ж вельмі пільна сачу, што адбываецца, і гэтая сістэма яно можа яшчэ падзмяняцца. То бок я буду просто назіраць. Пакуль яна будзе вось такім трымацца, калі гэта будзе ствараць нейкія праблемы і дзесьці ідзе штосьці не так і не зусім так, як я хацеў бы, можа быць штосьці, якія мадыфікацыі будуць. Але план прыкладна пакідаць такім. Вітаю, Паладзін. Судячи по коментам, я так разумею, Ралів зламав систему, усі кидають дайси у монітор. Ні, система не зламана. О, віншую со стриком 70. Так. Система не зламана, гэта па сутнасці просто наша праграма па утрымліванню спіса актуальным, а то некаторыя гульні Divinity Original Sin 2. на Divinity яшчэ 1000 адправіцца, дзякуй вялікі. Вось, гэта сістэма па утрыманню актуальным нашага спіса, таму што некаторыя рэальна пазіцыі там, ну, мы гэтым займаемся ўжо апошнія колькі там 3 месяцы апошнія мы па крыху гэты спіс, не 3 месяцы, можа 2 месяцы мы за гэтым займаемся, бо у спісе былі гульні, якім 2 гады, тыпу. 2 гады, 2,5 гады, ну, камон, тыпу, і гэта, і за іх ніхто не галасуе. Просто яна там вісіць і вісіць. Ось, зараз же у нас спіс стаў трошки шчыльным, у нас дзесьці, ну, тыпу, каб вы разумелі, вось гэтая пракрутка, якая справа зверху, так, да моманту, калі пачалася вось гэтая наша прывода спіса ў парадак, у мяне гэты спіс, ён быў вышынёй у 3700 пікселей, так, зараз ён у 2600, то бок ён на трэць скараціўся. Просто каб адлюстроўваць яго, каб вы разумелі. Таму што ён толькі рос. Ён не змяншаўся за ўвесь час за ўсе гады. Ён зараз пачаў толькі змяншацца. Ну, вспомни, што там ёхаць. Ну, так. Як ніхто не галасуе, калі ўсё, за што не галасавалі 4 месяца падчысцілі. Яно бы альбо павылетала, альбо ну, было выратавана. То бок, ну, людзі зараз актыўна ратуюць тое, што можа быць ім цікава, і гэта рэальна паказвае, што цікава. То бок, яно ідзе пакраху вось у гэтым напрамку. Ведаеце што, адкрываем, карацей, саркафаг. Зараз як лясне. Занадта цяжкі. Чырвоны прынц, адкрывай. Незвычайны артефакт. Ой, блін. Don't starve together. На Don't Starve Together яшчэ 500, дзякуй вялікі. You feel the unusual object's vast energy before your hand even touches its smooth surface. Upon Ау, чырвоны прынц. Можа быць, трэба было кімсьці... ну, у мяне не было выбора кімсьці іншым узяць. Вы адчуваеце, як гіганцкая энергія незвычайнага аб'екта, нават перад тым, як вы дакранаецеся да яго паверхні. Падчас кантакту паўпразрысты артефакт дрыжыць і кажа. Вы ведаеце гэтую мову. Гэта архаічная мова. Гэта мова дэманаў, якую размаўлялі невядомую колькасць тысячагоддзяў. Калі цэлыя, я забойца граха і Бэйн, пагроза для жывых. Аднаві майго блізнюка, зрабі мяне цэлым. Так, у архівах старых знаходзіцца клінок. Выспа крыві, дзе дэманы знаходзяцца. Ну, Blood Moon Island, карацей, выспа крывавага месяца. Вось туды нам патрэбна, каб атрымаць. Паўтарыць, сколар паўтарыць яго словы. Да, давайте. Аб'ект зноў размаўляе, мы паўтарылі на дэманічна яго ж словы. Гэта дрэнная ідэя, але хрэн з ім, паглядзім, што будзе. А голі мы што, стаяць? Ну, стаяць, пакуль назіраем. Яны 10-га, там, 11-га ўзроўня, паглядзім, як будзе. Тыпу, я іх магу адолець, мне падаецца нават усю гэтую колькасць, калі яны не разам усе абудзяцца.
Так, аб'ект зноў размаўляе і вам вы адчуваеце, як вам пашчасціла, што вы разумееце дэманічны маналог. Калі што, наконт дэманаў, чырвоны прынц быў выгнаны за тое, што ён спрабаваў звязацца з дэманамі, так што ён разумее дэманічную мову. Я сапраўдны дэман, забраны з выспы сховішчаў. Экзарцыраваны, я не ведаю. Exorcised. From host most dear. Выгналі з майго самага любімага, з майго найлюбёнейшага хоста. Ну, типу, хост хто? Як это? Хост, типу, той, хто утрымліваў яго душу. Святар. Турай яго клікалі. Заклаў маю душу у клінок, шкала і косткі. А потым раздзяліў, калі вар'яцтва ускіпела яму кроў. Анаthema мяне клічуць. Але толькі паловы перад табою. У архівах знаходзіцца клінок. Адзначаны шлях. Адпраўляйся на выспу. Ён зноў замаўкае. Уважліва паглядзець. Абсолютно гладкі, чысты аб'ект. Я не ведаю, чаму аб'ект, калі намаляваны літаральна, типу, рукоятка мяча, не разумею. Так, яна кладзецца табе ў руку, быццам бы яе павінна трымаць адважная рука, ну, цвёрдая рука. Спытаць, каб ён патлумачыў, што ён яшчэ можа распавесці. Ён паўтарае. Добра. Паклалі сабе ў заплечнік, мы ведаем, дзе другая палова мяча. Зараз момант. Апантаны? Ну, типу апантаны гэта хост той, хто утрымлівае. Просто хост гэта можа быць той... У ангельскай хост гэта адначасова і той, хто... Гэта самае, можа быць, для дэмана гэта той, хто яго па сутнасці, унутры якога ён сядзіць, тады у нашай логіцы ён апантаны. Але ёсць слова для апантанасці, але хост гэта яшчэ і той, хто гаспадар кватэры, ну, типу, пакою, ну, жытла нейкага, які прымае гасцей, разумееце? І гэта атрымліваецца той, хто як бы у каго на ўтрыманні гэты дэман знаходзіўся. Вось, типу, такая доўгая фраза. У Baldur's Gate 2 є балбатлівы меч, ён нашмат весялейшы, асабліва калі выдаць яго Мінску. Блін, я, на жаль, Baldur's Gate 2 не праходзіў. Я да такога не дабраўся дакладна. А давайте яго пакінем у чырвонага прынца. Чырвоны прынц самы лепшы чэл, які можа увогуле утрымліваць такую штуку, бо, па-першае, ён разумее дэманаў, па-другое, ну, гэта ж чырвоны прынц, чаго яму баяцца, правильно? Ён яшчур. И вы не будете нападать? Слушайте, может быть, коли я разловал бы яе тады? Может быть, коли я разловал бы, не подыграл бы ее, и тады, может быть, она выкликала бы ахоўников. А я могу просто разловать их? Могу. Просто досвід? Я нічого не ведаю досвіда додатково. Гульні пакідаюць спіс кожны дзень цяпер? Не. Гульні на вылет. Кожны раз, калі мы галасуем, калі у нас вызначаецца пераможца па галасаванню, тады кожны раз мы выкідваем одну гульню, за якую даўно не галасавалі. То бок, кожны раз, калі адбываецца галасаванне, вылетае, ну, са спіса прыбіраецца две гульні. Адна, якая перамагла, і адна, якая, типу, за якую даўно не галасавалі. Усё. То бок толькі такое, у вас есть час, каб ратаваць гульні. Ну, у звычайным рэжыме гэта толькі 2 разы ў тыдзень адбываецца. То бок гэта не той, каб хуткі працэс, гэта павольны працэс прыбірання. Але калі у нас будзе марафон па галасаванню, то гэта значыць, што гэта вельмі хутка пойдзе. Вось. Так. Падпаліць. Іх усіх? Цудоўна. І вось так зробім. Ой, я абудзіў яшчэ.
Цудовно. А, досвіду мені не дали за їх, так? Подається, не дали. Давайте на прострел просто наскрозь. Ось так, стрельнули одразу трох. Ха, пригожусь така, подобається. І рикошетом яще. І яще трох. Так, гэта ёсць. І я кину яшчэ гранату туды. Вогненную. Нате вам. Мне падаецца, яны ніякага досвіду не даюць. Это трошки бессэнсоўнае дзеянне у мяне. Давайте маланочкой ляснем. Где она там? Вось, Dazzling Bolt. Маланка сверху. Эх. Ну ладно, позмагаемся просто для того, как позмагаться. Чому бы не, правильно? Ось тому, што яны калі няма досвіду. Я думаю, што яны літаральна аховы, калі б мы разлавалі гэтую... Я нейкі нават баф на сябе наклаў, нічого сабе. Мне падаецца, калі б мы разлавалі Йоганну, то яны бы ажылі. Опанькі. А, вось, яны ажыўляюць. Усё, я зразумеў, гэта здаравенных вось гэтых трэба біць, а не мелкіх. Колькі пашкоджанняў? Яны нармальна так б'юць, дарэчы. Ну, тыпу, нармальнае пашкоджанне. Трэба вось гэтых асноўных выбіваць, астатнія толькі прызываюць іх. Я лухту зрабіў, я не ведаў, як яны працуюць. Ау. Яны з большасці ў полымі гэтым жа і разваливаюцца, што мне дапамагае. Ау. Это просто разваліўся ад полымя. Вось гэта такое. Ай-яй-яй. Можа быць, тыя двое дадуць досвід. Зараз паглядзім. Ён што, дайдзе? А, не дайшоў. Цудоўна. Фейн ходзіць. Так, Фейн, мне цябе патрэбна. Вось гэта выклікай. Мне патрэбна было бы файна лячэнне на сябе жа. То бок атруту, калі дакладна. Ёсць, кінулі на сябе атруту. О, блин, Фейн не упаў. Ладно. Давайте ўсё гэтых аб'ем. О, ён прызываў толькі адзін раз і зараз спыніўся. Добра? Не-не-не-не. Ау. Фейн ледзь жывы просто. Мне патрэбна аднаго з гэтых хлопцаў прыбіць дакладна. Так, гэта далёка, гэта далёка. Так, ну давайте, блин. Я траплю ў яго ці не? Ёсць, забіў адразу. Цудоўна, але гэта не разваліліся. Так, можа быць тады спыніць тых, якія будуць падыходзіць. Рэактыўны стрэл. Вось туды. Вось так. Зараз яны заварушацца, і ім нельга варушыцца, яны адразу памруць. Так. Зграю на працу, ну, складанае жыццё. Тады там нешта вывошкаюцца. Фейны вельмі не... В прынцыпе, не вельмі жывы. Это праўда, это праўда. Яму трошки складана быць жывым.
Давайте кину шчыт. Мінус яшчэ двое, цудоўна. Оп, гэты згарэў. Мне патрэбна ухіленне кінуць на Фейна, бо інакш ён помрэ. Ухіляйся. А гэтаму чэлу... ці магу я неяк... Ім усім магічная броня не вельмі патрэбная. Давайте маланку. Так, не выбиваю я. І... Памяняць месцамі вось гэтага і... вось гэтага. Чаму я не могу іх пераключыць? Таму што я іх не бачу. Блін. Трэба пераключыць просто... Я жадаю запамяняць две цэлі месцамі, каб выратаваць Фейна. Вось так зробім. Чырвонага прынца і гэтага чэла. Оп. Гэты чэл паспрабаваў падысці, адразу быў застрэлены. Цудоўна, ён не атакаваў Фейна. О, божух, ну як же добра, як же добра. Я думаю, крывачок на яго не вельмі... Ну, чаму я не магу яго абраць? Вось. Ой, сваіх зачапіў. Ну ладно. Падпаліваць мы нічога не будзем, але паскорым нашага Іфана. Добра, гэта апошні вораг, які застаўся. Усё, зараз разберемся з ім. Не праблема. Ну як, не праблема. Чамусьці па яму вельмі складана прыцэліцца. Вольня не дае. Ёсць. Яны даюць досвід. Яны даюць досвід, просто што яго не той каб шмат. Мне падабаецца, што іх целы, гэта тыпу як, ну, ёсць жа афармленне інвентара, скрыню, якую вы зазіраеце. Па тыпу літаральна як каменная крыпта нейкая аформлена. Свечка ў аднаго была, у другога свечка. Навошта у вас свечкі? Ну, і кататы разнялі, і выпісваюць, наколькі я памятаю, ўжо ў канцы тыдня, правильно? Калі я ўсё правильно запомніў. Файна ж, то на папраўку ідзеш. Так. Ні халеры ў іх няма, можна нават, мне падаецца, не правяраць рэшту. Там некаторыя не правераныя яшчэ, але пустыя яны нейкія. Блін, без лута. Ну ладно. Хаця бы досыда там пару тысяч з іх. Так, мне прапануюць адправіцца на выспу чырвонага месяца. Я магу, конечно, паразмаўляць з гэтым чэлам і сказаць яму: о, глядзі, я тут палову артефакта знайшоў. Але нешта мне сумневы ёсць. Гэтая штука размаўляе са мной. Я ведаю слова, але я не ўпэўнены, у чым іх сэнс. Калі бы я... Чаму гэта тыпу размова з Фейна з Фейнам? Моя размова, ён размаўляе на мове этэрналаў вечных. Ну, яна не мае ніякага сэнсу, але вельмі прыгожа пастаўленая. Гучыць як дэман, які праглынуў язык. Цікава, ці тое, што ўнутры такое так же прыемнае, як і дэман з праглынутым языком. Мая здагадка ўсяго, але я думаю, што гэта рэліквія будзе карысная для забойства нейкім чынам. Ой, я даволі добры рытм, няблага, падобна на песню. Прыгожая мова.
Добра, гэта пра клінок, як ён трошкі там. Ён там як такім тым самым рытмам, як вершам расказваў. Вітаю, Фей. Вітаночки, вітаночки. І вітаю, Бекема, вітанки, вітанки усім. Так, з гэтым мы скончылі. Давайте паразмаўляем з нашым Таркінам, які хацеў якраз такі сабе дэманічны меч. You again. Any luck in old lady Surrey? Паказаць яму меч. He places his hand on the Ён artifact. пакладзе сваю руку на артефакт. When, as one, I am slayer І ён пачынае казаць у дэманічнай мове. Калісьці як адзін, я забойства граха і пагроза жывым. Аднаві майго двайніка, а зрабі мяне цэлым. continue. Гэта ўсё мы ведаем. Гэта тады праўда, анафема, прямо тут. Скажи мне, это ўсё, што там было? Curios in there? Там было што-небудзь яшчэ цікавае? Будь каточкам? Дзе мой каточак? Я жонку толькі бачу. Я на мой каточак. Так. Я бачу Фрею, якая сонна глядзіць у акенца, і Люцик хутчэй за ўсё ў гамачку сваім адпачывае. Люцик таксама ўжо ў парадку, усё. Кот, які абажраўся макарон і баліваў потом, ванітаваў цэлы дзень. Вось, таксама ў парадку. Нічога не здарыцца, калі аддаць дэманічны меч нейкаму мужику. Ну, так. Так. Варыянты, было ли там што-небудзь яшчэ? Дакладна там нічога не было, ёсць варыянты яшчэ нашага навукоўца і містыка. Варыянт навукоўца перапытаць Таркіна, ён ведае мову дэманаў, гэта ладна, халера з ім. Містык запэўніць яго, што гэты аб'ект пульсіруе велічэзнай энергіяй, і гэта павінна быць тое, што ён шукае. Давайте містыка. Amazing, but not unexpected. Цудоўна, але не нечакана. Breathes a long, lugubrious sigh. Ён глыбока выдыхае. It's time I leveled with you. Ну добра, наступіў мой час паразмаўляць з табой. Ну, тыпу, Fabled anathema. сысці на той же самы ўзровень з табой. Capable of annihilating Гэта рукоятка анафемы, мяча, які здольны знішчыць любога, нават боскасць. О, божухна. Можа, не трэба нам такі меч? Калі б мне менш дэманічна аддалі, дакладна нічога не здарылася б. Жанчына, у якой мы забралі гэты меч, яна сабе супразмешвала гэтай рукояткай мяча. Вось. Яна потым завяр'яцела, але можете не здавацца такім пытаннем, усё ў парадку. Ну, чым мы суп будем мяшаць? Ну, гэта нам патрэбная штука. Так. Уяві сабе. Трымаць у руках сілу, якая можа знішчыць сонца і цемру. Меч жыцця і смерці. Цуда і граха. Я магу аднавіць анафему, каб яна зноў магла працаваць. Але гэта толькі палова. Нам усё яшчэ патрэбны клінок. Як жа пашчасціла, што ён нам ужо сказаў, дзе знайсці яе, на выспе крывавага месяца. Сказаць, што мы таксама узаемадзейнічалі з духам і рэліквіяй. Пам-пам-пам. Нарэчы, у нас сябрам учора сер Лора памёр у бойцы, бо захрас у месцы залітым праклятым полымем. Цудоўна, блин. Не, ну, я скажу, ёсць касякі, то бок, як мы перчыка вадзілі, гэта было прям выпрабаванне, ён паўсюль ён спрабаваў памерці. Я частку кожную бойку я спрабаваў ратаваць перчыка.
Ну, ён ніякі не перчик, але у нас уже перчик. Перчик. Перчик быў дэманічнай курачкай. Усё нормально. Мы яго да таты прывялі, і тата сказаў, трэба пазбавіцца ад яго. Гэта кабзда. Так што я нават не ведаю. Так, пам-пам-пам-пам. Сказаць, што мы ўзаемадзейнічалі. Давайте. Цудоўна. І ён сказаў, дзе яго знайсці. Гісторыя зусім не поўная. Але зараз у мяне больш уяўлення, як з'явілася анафема. Ну, ў сэнсе, гэта меч. Выгнаны дэман, які жыве ў мечы са шкла. Рукоятка была прынесена сюда аднім з шматлікіх сурэяў. Я не здзіўлены. Шмат хто з іх не быў занадта разумным. Я не магу уявіць сабе... Я не магу сабе уявіць, каб нават палова дэманічнага мяча была бы вельмі здаровай для гэтай слабаразумнай, ну, карацей, дурнаватай сямейкі. Яны хутчэй за ўсё ўздрыгвалі кожны раз, калі чорны кот заходзіў. Ну, в сэнсе, што, тыпу, яны былі... Ну, баяліся ўсяго. Так... Першы варыянт. Сказаць, што гэта вельмі небяспечна, і ён вызвар'яцеў. Другі варыянт. Сказаць, што ён анафему шукаў, і няхай забудзецца пра гэта. Ён павінен быў быць шчырым з самага пачатку. Трэці, сказаць, што мы пашукаем апошнюю частку. Накладна, вельмі дурны быў момант, ён яшчэ і мне шлях перакрыў, і я не змагла законтроліць 3 ворагаў. Тыпу, вось праблема з дадатковымі NPC-шкамі. Я скажу, што больш за ўсё праблема з NPC-шкамі, якія, вось як Сірлора, якія, тыпу, маленькія. Чамусьці маленькія NPC-шкі, яны, тыпу, неяк ламаюцца больш, таму што я думаю, што ўсё пратэставана было больш на звычайных персонажах, маленькія могуць сябе дзіўна паводзіць. Але, ну, тыпу, нармальна, жыць можна, але проста час часу яны дзіўна сябе паводзіць і вельмі раздражняюць у тактычнай бойцы. Калі б я на высокай складанасці гуляў, я бы там з перчыка просто прыбіў бы адразу. Я бы нават не спрабаваў бы яго ратаваць. Вось. А Сіра Лору я бы такі, ну, блин, ну, шкада квеста, канешне, але, камон, я ж не буду кожную бойку перайгрываць за гэта. Мы былі яго некрамаці, па сутнасці. Па сутнасці, так. Блин, мы... Давайте будем шукать. Я ожидаю поглядеть, что будет. Ну, поглядите-ка. У тебя и дух есть для такого розуму. Тебе чакае выспа Чырвонага месяца, мой кастлявы сябра. Так. Это трошки складана, але гэта дасць мне часу, каб падрыхтаваць маё працоўнае месца. Сустрэнемся на леді помсце, так? Так ён не дачакаўся адказу, яго ўвага ўжо сышла кудысьці яшчэ. Добра. У нас уже 2 квеста есть на выспу крывавага месяца, толькі мне падаецца, гэта нашаму Джейхану не спадабаецца сябру. Так. І мне, каб істоту ў крыпце, у чорнай яме, мне патрэбна больш досведу, я не буду біцца. Глядзіце, вось яна выспа Чырвонага месяца. Што я яшчэ магу зрабіць? Ваўкалака-лака паспрабаваць. Ваўкалака-лака, дарэчы... Я не памятаю, якога ён узроўня, але ваўкалака-лак вельмі складаны быў, наколькі памятаю. З іншага боку, мне падаецца, мы прамацаваліся за гэты час. Может, давайте его калака-лака попробуем побить. Он мне отзначенный, каб каленую ведьму мы не кранать не будем. Там мне забьют одразу. Давайте до калака-лака просто подойдем. Я просто погляджу на яго ўзровень, я не памятаю яго.
Вось тут ён павінен быць. Bloodborne, ну, реально ён. Вочыць, як назва песні. Ну, такая сабе там песня. Там у один бок медведзікі. Медведзікі ўсё ў парадку, не кранаем медведзікаў. Вось ён нашего калакалака, ён 14 ўзровень. Мы 13. І я памятаю, што мне было складана. Мне падаецца, я не пацягнуў. Таму што ён выклікае яшчэ ваўкоў. І там ёсць моцныя даволі ваўкі. Давайте паспрабуем бойку. Давайте паспрабуем. Чысь за ўсё не атрымаецца, але што мы тут? Каго нам баецца? Што, гэта пачуара. Так. Я буду праматваць, але калі коротка, гэта спрабуе на алтары пакланяцца багам семерым на крывавым постаменце гэтым. І ён, па сутнасці, гэта воўк, які зроблены з ваўкоў. Вау-калака-лака. Так, это яна. Ось. Ён выклікае, ён 14 ўзровень. Тэоретычна я 14 ўзровень магу перамагчы. Але праблема... вось чаму у меня праблема была з ім. Ён калі атакуе, ён атакуе адразу некалькі цэляў. Я атакую 3 разы. Ну ладно, глядзіце, гэта все равно прасцей, чым тая пачвара у старажытным склепе. Так. Ёсць. А дзе там воўк вось гэты, стары вампірычны воўк? Вось ён праблема. Так. І касцяную броню яшчэ падымаем сабе. Цудоўна. Я за нашага Ифана подскокиваю. Так, балістычны стрэл цудоўна. Яшчэ один стрэл я себе не дазволю, але натхнение могу кинуть. Таго ваўка. Мы можем да яго скокнуть, альбо пачакаць, пакуль усё збярэцца разам. Пакуль яны вампірычныя, яны праблемы. Мне патрэбна шотнуць вось гэта. Не, мне патрэбна прямо яго шотнуць. Давайте вогненную гранату кинем. Цудоўна. Давайте яшчэ одну. Подпалілі, цудоўна. Я на ўсіх... на ўсіх. Не магу скрасці ў іх крыніцу. Чаму? Блакуецца магічнай бранёй. У гэтага няма, але крыніцу іх не забраць. Ладно. Тады. Я ухіленне кіну на Фейна. Каб ён з большай верагоднасцю перажыў бліжэйшыя атакі. Кіну магічную браню, каб накідвалася ўсім. І маланкай. Ёсць. Нормально. Ваўкі зараз будуць збірацца, яны будуць праблемай. Зноў жа, пакуль велічэзнага ваўка не завалім, то ва ўсіх будзе вампірызм. І мы дакладна не пераможам. Блін, яны бафаюць гэтага ваўка ў цэнтры. Наколькі яны яго прабафалі? Што за халера? Колькі можна? А божухна, яны даюць яму сілы. Ау. Так, ён тэлепартаваў мяне і нават выратаваў такім чынам. Фейн перажыў? Ну, не. Мы не вельмі... Не. Пасля таго, як ваўкі прабафалі яго, гэта нам... Мы з ім нічога не зробім. Не, мы сюды не ідзем. 14 ўзровень, не раней. Справа ў тым, што ён... Карацей, мне патрэбна альбо ваншотнуць мелкіх ваўкоў, хутчэй, чым яны паходзяць, альбо ваншотнуць здаравенага ваўка. Ну, карацей, штось такое. Мне патрэбна ваншоціць штосьці. Інакш складана будзе. Шалёную ведьму мы кранаць таксама не будзем, яна нас ваншотае таксама. Тролль 18... Тролль, я нават напісаў, тролль 18, там 18 ўзровень. Гэта мы не кранаем. На нашым 13-м.
Так, што мы можам яшчэ? Давайте тады туды на поўнач. Вось там можна яшчэ пахадзіць. Караван старажытнай імперыі. Там ёсць закапаныя яшчэ рэчы нейкія. Рэчайкі. Як бы так і з ніадкуль атрымаць сабе крыві? Чат. Раптоўна. Мне патрэбна, я жадаю паэксперыментаваць вось з гэтым, алтаром, я жадаю кроў на яго праліць. Просто у мяне няма некрамантыі. Ну, типу, дастаткова правільнай некрамантыі. Некрамантыі і водных заклёнаў. Мне гідрасафізм патрэбны хоць якога ўзроўня, правильно? Не, у меня ёсць гідрасафіст. А што, я не вывучыў заклён? Крывовага дажджу? Так, давайте отсортуем по типу. У меня просто была книжечка з крывавым дажджом. Альбо я уже яго ведаю. Вось я яго ведаю. Я просто яго не памятаю. Ну вось. Не? Так. Во, крывавы дождж. The altar lies in silence, glowing faintly. Не, гэта не працуе на яго. Ладно, я думаю, что это паўплывае. Давайте тады касцяную броню вернем. Пачакайце-ка. Я не вывучыў штуку на... Усё, мне патрэбна яшчэ здольнасць, каб паглынаць кроў, так? Вось так. То бок я, па сутнасці, магу яго лячыць яшчэ тым, што выклікаць крывовы дождж, які за 2 хады. Такое сабе. Ён накладвае статусы яшчэ, крывовы дождж. Я не заўважыў. Цікава. Блин, можа ўзяць сабе яго замест чаго-небудзь тое, што я менш карыстаю. Ён не такі благі, як я думаў. Адкуль у нас кроў? Мы гэта самае. Мы можам выклікаць. Альбо стукнуць кагосьці. Сам сябе, шкілет сам сябе бессэнсоўна. Піяўку і крывовы дождж я збіраўся. Так, хацелася піяўку. Зараз у мяне заклён ёсць на тое, каб кроў піць. Эльфы. Мы з імі тады размаўлялі, яны на нас накінуліся, так? А ў мяне няма зараз гэтай іх... Спадзяюся, яны на нас не кінуцца зараз. Таму што, калі у нас неправільная спора, яны на нас нападуць проста адразу. Прыразнаю. It fades. No, I must be better. As the armor must be complete. Броня патрэбна вярнуць, так? Hush. It fades. It must be whole, too. My prisoner says they take one to these вось она. a hollow place. Stone and fire and filth. I go even... Мне, слухайте, я спору альбо пакінуў, яна узгадала зараз, ей патрэбна сабраць броню. Мне ёсць броня і ёсць спора, але я спору, по-моему, выкінуў, таму што баяўся, што мне яны якраз-таки нападуць выпадкова. Альбо я не сабраў гэтую спору. Давайте зараз прынесем ёй. Яна павінна была застацца там на зямлі. У цёмных ямах. Black Pits. Крывавы дождж карысны для некра, так халера ведае. Ён накладвае ён такі, ён сумнеўны. Ён накладвае статус крывацёку, але ён з піяўкай добра ідзе. Вось што дакладна. Вось тут можа быць. Зараз пройдем. Альбо я продзябаўся. Открывай браму. Закрыли передо мной браму. Очмурили. Так, тут абутачак заваляўся.
нічога. Магістр Хаммонд. Просто она сказала про гэтую самую. Ой, няўжо я працягваўся дзесьці, я скінуў яе. Што она павінна быць спора. І просто справа яшчэ ў тым, што я гэтую спору вочкамі знайду праз паўгады, таму што пошука ніякага няма. Она просто павінна быць восьяны. А, не, восьяны. З Cloud Contamination Spore. Не, я сабой узяў. Тады ўсё, не, ўсё нормально. Гэта значыць, што хутчэй ўсё пра кавалак брані якраз таки гаворка пашла. Не, тады я ўсё нормально зрабіў. А то што адбылося? Чаму мёртвае цело, і я ў гэтым ніяк не ўдзельнічаў. Броня на 12 уровень, ладно. Покладзем, але яна на продаж. Пачакай, што гэта за дом? Я ў дом гэта не заходзіў? Так, і рэальна, я гэтае месца не глядаў. І кроў тут на ўваходзе. Скелеты, зламаная лютня. Що тут адбылося? Вечарына ў кагосьці было. Вітаю, суполцы Агрік, вітаночки. Грошы? Ну, хаця бы грошы. Што гэта за пакой? І... Ён неяк не ёмка неяк, ён быццам бы нікуды па сюжэце не далучаецца абсалютна. Ну, походим поблизу. Там реально бойка была нейкая адбылася, і мы яе пропустили абсолютно. Так, тут я был. Это место так само, мне падаецца, я не оглядал. Это можно Ифану одразу отправить. І вось гэта так само Ифану ўсё. А вот сюда я уже был. Мне карта не сполучается, мапа полная нейкую ухтую робіць у голове. Типа я ведаю гэтае месца, але быццам бы я не вельмі уважліва яго праходзіў. Вось тут, напрыклад, я не быў. Тут карета нейкая звалілася з уцёса. Ладно. А там уже паладины, так? При этом я нават з паладинами не упал. О, я і паладинаў добра не даследаваў. У меня там ёсць кропка тэлепартацыі, якую я не кранаў. Цудоўна. Вельмі дзіўна. Я вельмі дзіўна гэта праходзіў. Так, там міны. Не наступайце на міны, калі ласка. Дзякую вялікі. О, двое ляжаць. Што вы там робіце? Фултон і Аудрей. Як справы? О, весёлка яшчэ. Прыгажусь. Як у вас справы? Парочка заўважае, як вы набліжаецеся. Мужчына усміхаецца. Жанчына глядзіць на вас больш асцярожна. Яе рукі скрыжаваны яе на грудзях. Вітаю. Вітаю. Кажа, што цудоўнае месца яны абралі для кемпінга. Пытаць, куды яны накіроўваліся? У дарогу. І новае жыццё ў канцы яе. Ну, спадзяемся на гэтага. Фултон. Нашыя справы — гэта нашыя справы. Памятай, што Карлі Ванд казаў нам. Мужчына ківае. Мы не ведаем, куды мы ідзем, але мы дакладна не вяртаемся назад. Няма ніякай прычыны для кагосьці вяртацца туды, адкуль мы прыйшлі, акрамя таго выпадку, калі яны ждаць памерці. Яны што, збегаюць?
Мы чулі, што нашы дамы хутчэй за ўсё ўжо ну, былі разбураныя. Пачвары бездані. Мы бы померлі з усімі там, калі бы нам калі б нас не прымушалі сустракацца як это, у потайкі. У потайкі? Есть такое слово? Я зараз не придумаў яго. Так, мне нешта... Слухайте, у нас стрим не прерываўся? Не прерываўся. Мне неяк дзіўна OBS показвае. Типу, нейкае паведамленне ад OBS ёсць. Так. Змарыліся спяць? Не, там атрымліваецца, я так разумею, Ромео і Джульетта, якія сустракаліся разам у потайкі, вось мне у потайкі. Ёсць такое слово, я не придумаў слова, я малайчына. Я не лясунты. Так. Мы замінаем романтыцы, так, мы это трэцім колам тут працуем крыху. Фултон маг крыніцы, а божухна, Фултон, табе кабзда тут у гэтым сасвеце. І мне без розніцы, я кахаю яго, але занадта шмат людзей, адкуль я родам, іх бы гэта ну, клапаціла. Яны проста закраслі ў сваіх старых шляхах. Баяцца наконт таго, што кажуць пра людзей такіх, як я. Чел, літаральна усіх магаў крыніцы адпраўляюць, блін, у турму, а потым перарабляюць у чалавека мяса. Ну, зараз яны ўжо ўсе померлі. Яны не могуць спыніць нас быць разам. Пачары бездані ўжо там пануюць. А мы пачнем новае жыццё. Пажадаць ім шчасця і пайсці. Я, конечно, ўсё разумею, але вы, блин, рызыкоўная кабзда. І вы яшчэ каля лагера паладзінаў. Ну, паладзін, дарэчы, не гэты самае хаця бы. Давайте, дарэчы, з паладзінам Томом гэтым паразмаўляем. Вы можете не па мінах хадзіць, калі ласка? Вы ведаеце, дзе яны знаходзяцца? Добра, я не памятаю, што я яму вінны. Ідзем тады на поўнач. Гэта адзінае, што мне прыходзіць у галаву. Paradise Downs. Ферма Гаррета. Гэта мы там былі. Правильно? Так, там мы былі. Поўнач мы можам даследаваць. Так, ну па сутнасці у мяне застаецца літаральна толькі два выбары. Альбо адразу на выспу чырвонага крывавага месяца, альбо ось правы верху дзе-то даследаваць, я там не помню нават, што там ёсць. Вось, давайте праз гэты масток пройдзем і пойдзем налево просто. Мы ўжо тут былі, але... Тут ты страляеш-то? Ты просто стрэлы губляеш? Так, дайце-ка момент, у мяне зараз ноутбук разрадзіцца. Реально просто стрелы расстреливая себе. Все, что есть. Так. Бум-бум-бум. Блин, знову міни. Ви все глядите. Вы глядите, які ви мої грудненькі, а яны обійшли міни. Серлора. Божухна. Мне нема коментарів більше. Серлора, вучыся хадзіць, калі ласка, а? Сачы, куды ідзеш? Так, тут замороженное тело нейкае. Можна налево, вось сюды. Давайте сюды і пойдем. Там нейкі разборки. Эльфы, до речі. Лагер эльфов. Цудоўна. Я просто тут літаральна не ўсё гледзеў, я, можа, мімо прабягаў толькі. І не ўсё тут ведаю. Там лагер нейкі ёсць. І дзіўная язык полымя.
І статуя зими. Цікаво, цікаво. І там вавёрочка нейкая. Блин, я ждаю до гэтай вавёрочки добраться. Я туды не могу просто так трапить. Ты можешь телепортовать, правильно? Можешь телепортовать. Когда сказать, запни меня туды. Бо толькі я з вілкамі умею размаўляць. Выпрабаванне ўсіх сезонаў, гэта вось, я так разумею, вось гэтая штука. Вавёрка, скажи мне што-небудзь. Оп. Have some squeaking elves round here again. They always put on such a show at those big old heads. Kaboom! Splash! Sizzle! Шалена якая. Як жа цудоўна мець зноў гэтых эльфаў вакол. Яны заўсёды такое шоу робяць з гэтымі вялікімі старымі галавамі. Кабум! Там, карацей, Кабум, сплэш, сизл. Это літаральна полымя. Полымя, вода, сизл, гэта ж гэта самая маланка. Лол. Это літаральна мне была падказка, гэтая вавёрка кажа, у якім парадку карыстаць. Это можно отправить Ифану. Это можно отправить Ифану. Давайте отрутим пару баночек со здоровьем. А, нет, давайте... Не, что я сюда не для этого пришел. Где-то моя пирамидка. Треба я на панель вынести. Где она, до речі? А, ось она. Так, зона. Пум-пум, гэта скрутак не патрэбны. Карыстаемся пірамідкай, вяртаемся. Цудоўна. Так, і вось яны головы. Зима, лето, полымя. Я бачу, але ты не эльф. Гэта месца не для цябе. Гэта не для цябе, яно зроблена, каб ты яго праходзіў. Мы жадаем даказаць, што мы сябры эльфаў. Што з той парачкай было? Яны збеглі з дому і сустракаліся ў потайкі. І справа ў тым, што гэта карацей... Ну, літаральна, адзін з іх гэта самы маг крыніцы, і яны за гэтага сустракаліся ў потайкі. Але потым у іх вёску прыйшлі пачвары бездані, і яны выжылі толькі таму, што яны былі ў гэты момант не ў горадзе, і зараз яны збегаюць. Вось і ўсё. Па сутнасці, міні-гісторыя такая, канец. А мы зараз пайшлі далей, мы знайшлі нейкую рошчу, тут вырай тут у нас. Не вырай, ніякі гэта не вырай. Божак, на слово. Гроув. Зараз я. Мне словы вылетаюць. Калі синхронно перакладаеш, пэўны момант мозг просто ламаецца. Гай, вось. Я слова гай шукаў. Гай знайшлі, у якім 4 галавы эльфійскія ёсць на кожны сезон. І гэта нейкае выпрабаванне эльфаў. Якой кажа, што гэта не табе. Мы жадаем даказаць сябе, што мы з'яўляемся сябрам эльфам. Так. Што гэтае патрабаванне патрабуе? Выпрабаванне. Эльфы ведаюць, што прырода гэта лепшая зброя, нават чым самае вострае лязо. 4 сезона служылі нашым людзям добра. Перад табой 4 героя, трымальнікі сезонаў.
Добре. Випробування їх. Winter shudders with ice and snow. Autumn rumbles, the sky lit aglow. Summer burns, air fiery as a hearth. Spring Зима льод. with blood rebirth. Осінь маланка. Лето пяче. І гэта самае вясна кроў. Мы бы хотели ведаць, з кім мы размаўляем. I am the voice of the Я голос полымя. Мое полымя нясе волю ўсіх эльфаў і асвятляе шлях тых, хто шукае даказаць сваю годнасць. Добра. The totem is still and Ну добра, тады па элементам па ўсім прайсціся і ўсё. Мне, на шчасце, ёсць усё гэта. Winterblast. the totem is still. Не? А што я павінен? Тады сюды? Не? The totem is still. А дзе я павінен щось рабіць? I see you, but you are no very well. You may face the. I see you. The trial remains. Winter shudders. А куды я павінен накіраваць? Это ж ну, рашэнне зразумелае, просто куды я павінен гэта накіраваць. Давайте полымя на лето. Так. Не? Просто яны ніяк не рэагуюць. The totem stares ahead. Так. Я наклаў статус шока. The totem stares ahead, silently. Яно зникло. Я не разумею. Я не разумею. Ну вось нават ёсць на крывавае адраджэнне на вясну сказано, так? Вось штосьці з'явілася зараз. From within the totem, an otherworldly voice. Іншазем, ну, голос з того боку. Spring, gentle, so that the others may be strong. The fallen quench. Так, гэта спрацавала. Добра. Вясна спрацавала. Кроў спрацавала, добра. Можа, мне патрэбна, тыпу, на зіму... Ну, просто самае лагічнае гэта, тыпу, замарозіць. Але давайте ўжо тады... Опанькі, спрацавала, толькі проста яно неяк дзіўна працуе. Я па тыпу... А, я, можа быць, павінен статус прям павесці. A voice booms. Падымаецца голас. Armors our forest home in ice Абараняе наши дамы снегам і льдом. and fall, and make them easy meals for our spears. Яна прымушае наших ворагаў пад гэта самае спатыкнуцца і упасці, якое робіць нашай лёгкую ежу для наших дзід. Добра. Вясна... Ой, восень. Ну, там маланка была, так, ладно. Мне тады патрэбна вось гэта, Dazzling Bolt. І вось гэта. Не спрацавала яшчэ? Не? Усё яшчэ не працую. Што мне яшчэ ёсць?
Може бути, давайте у воду яе спочатку і потім маланкой. Ні. The trial is yours to attempt. You shall learn. Pay homage. Winter shudders with ice. Так, осінь. Autumn Освятляючая sky lit aglow. Rumbles, ну гэта маланкі. Гэта ўсё маланкі, але я 2 маланкі скарыстаў. У мяне ж больш маланак няма-то. Блін. Патрэбна, каб доўга працавала. Па-па-па-па-пам. У мяне проста маланак абмежаваная колькасць. Ну, типу, у мяне ну, паветраных заклёнаў, ну, усяго 2 па сутнасці. Такіх, якія могуць дамажыць. Давайте осень. Просто я типу 1 на 1 накладывать. И можно, конечно, ну, сумяшчать, например, ось. Блин, божок, надо идите все. Перешкоджають. Сірлора, ты так само. Тебе дотычится. Божок, на Сірлора. Ось, стоїть. Так, цудовно. Я камень кину. Это павінна яшчэ. І тут гэта масло павінна распаўсюдзіць. І на гэта я кину фаербол. І кінжальчики яшчэ. Каб яшчэ падпаліць. Не, падпаліць можа неправильно. Супернова, може бути. Оп, засвятілося, все. Лето атрымалася. Ифа настрала няма? Може бути. Може просто прикинуться эльфом. А гэта выпрабаванне для эльфаў. То бок эльф все равно будзе праходзіць выпрабаванне. Я думаў спачатку, але я жадаю не карыстацца маскай, я просто з эльфамі буду размаўляць як сябра эльфаў. Не, яно спрацуе. Я ўпэўнены, што спрацуе, просто што я жадаю застацца, ну, каб не танцаваць з гэтай маскай. Маска яшчэ напружвае вельмі, калі яе прыходзіцца прымяняць. Здаецца толькі маланка. Давайте яму знойдзем маланкавую якую стралу. А, у мяне ёсць вось гранаты маланкавыя. Тады я кидаю. Просто, ну, самое логичное гэта літаральна дождж і просто утрымліваць маланкі. Так. Шокавана, ты. Ну, і куди ўсё знікло? Блін. Не спрацавала. Блін. Можа мне кнігу яшчэ пайсці набыць якую? Спецыяльна да гэта. Вось літаральна пад гэтую сітуацыю. Просто не дапамагае. Ну, у мяне ёсць 2 маланкі. Ну, 3, калі ў мяне крыніца ёсць. Але крыніцы зараз няма. Блін, я нават не ведаю. Ну, я так разумею, гэта паветра мне патрэбна. Таму што яна кажа пра... Зараз. Так. Вясна, восень грыміць. І неба, ну, типу, ну, не гарыць, а глоу свеціцца. То бок, па сутнасці, мне патрэбна гэта самае. Ну, не асляпление ж, правильно? Ну, статус ослабления на яе не накладывается. Мне потрібен 3-й заклён, але бомбу, я, падаецца, кинул. Ну, и что я зрабіў не так-то?
Калі гэта не дапаможа, то я не ведаю. Тады элемент неправільны ў мяне. Ну, то гэта адзінае тлумачэнне. Я скарыстаў. Ну, гэта дакладна не зямля, гэта дакладна не полымя, таму што полымя на лета пайшло. Кроў у нас ужо ёсць, лёд у нас ёсць. Я зараз прямо ў інтэрнэт пайду. Hero of Autumn DOS 2. Можа, нейкі ёсць просто варыянт. Не, дакладна электрычнасць, так. Ну, што прапануюць, гэта воблака зрабіць. Замест вады... Добра, воблака. Ну, типу, аблока. Аблокі патрэбны. Добра, тады. Ты... Гэта, я так зразумеў, не зусім даўжыня важна, а, типу, элемент падыходзячы. Вось, я адразу залічыла. А зараз ты павінен прайсці выпрабаванне бойкі. Што? 14 ўзроўні. Лол. А гэтага можна было не папярэджваць? Не папярэдзілі. Казала пару. Пару? Я не памятаю, які момант. Так. Імунітэт да полымя, імунітэт да паветра лётаючы, імунітэт да вады, імунітэт разлаваны, імунітэт да зямлі, ухілення, умацаваны божух на вясна самыя жорсткімі праецца будзе. Каго я магу хутчэй за ўсё разваліць? Проста яны 14 ўзроўні, і гэта не трошкі балюча. Ну, гэта не зусім тое, што я разлічваў. Імунітэт да вады, а ёсць слабасць нейкая. Не, ўсё па 10%, і няма, напрыклад, у яго супраціўлення зямле. Ось, атруце ёсць супраціўленне невялічкае, але ўсё. Блин, там магічная броня, у гэтага паскарэння і чысты розум. Можа, лета мне прасцей за ўсё будзе. Давайте лето паспрабую. Ау. Опрокинули. Так, балістичний стрел. Оп. Цудовно. Так. Ну... Блин. Ну, паспрабуем пазмагацца нават за гэтым самым нашым. Так, на таго, апракнуць яго. Оп, ён не ходзіць. Наступны. Блин, у яго фізічная броня разбітая, яго бы дабіць цудоўна было бы. Але я пачну атакаваць кагосьці яшчэ. Не тады да ветра, давайте вось гэтаму полымя кінем. Ау. Фейну капзда докладно. Так, натхнение. Ухиление на Фейна. И кому нам можно яшчэ пачаць пробивать? Пум-пум-пум-пум-пум. Ослабление бессенсовно зараз. Паскарэнне может быть. Магічная броня. Накинуть на усіх.
І яшчэ магічную броню на Фейна прям асобна. Вось. О, окей. Я не просто розмовляюсь. Ну, я нешта не чакаў, што будзе складана. Ну, типу, я подумав, ну, пазл і пазл, але ось випробування боєм мені нешта ніхто не попередив. Так. Ти. Ось у тебе. Блін, помилка. Треба було не атакувати. Треба було покинуть собі ось гэта Living on the Edge. У меня есть такая отрута. Давайте отруту кинем себе под ноги. А чому на нас не наклалось-то? Ось так. І прикинем себе. О, ось. Зараз Living on the Edge. Мы сейчас переживем. Сопротивление смерти. Ау. Слухайте, не, 14 уровень ніки жорсткі. Такое адчуванне, у мяне дагэтуль было нармальна, типу, змагацца з ворагамі, якія на пару ўзроўняў вышэй. Але зараз у мяне раптоўна праблемы нават з тымі, якія на один узровень вышэй, так? А, і вось яна бойка. Ведаеце што? Не пойдзем мы сюды. Яшчэ пойдзем куды-небудзь. Просто што, блин, я не ведаю, яны складаныя будуць. Ну, не тым, як я зараз гуляю. Не, конечно, я могу полностью респекнуцца і ўсіх персонажаў пареспекаць на што-небудзь такое прям. Просто тут мне патрэбна якраз такі той сетап, які ў мяне зараз ёсць. Усё добра. Ну, типу, ўсё добра ідзе, альбо сканцэнтравацца на адным і шотнуць яго. Просто я гэта і паспрабаваў. Альбо раздзяліцца. Насамрэч, праблема яшчэ часта тое, што яны бяруць, збіраюцца ў каманду адну велізарную і паміраюць ад гэтага цудоўна. Я вось сюды стану за Лоіс. А за Ів она вось сюды, просто адразу наверх. Так, Лоіс. А, не Лоіс, вось она, вода у нас ёсць. І Лоіс маланкай. Зараз дадзім час нашым адысці ад кулдаунаў. Таму што не чакаў я бойкі. Нас усе нас крыўдзяць, і тая таксічная жанчына, і вокала-калака, і ведзьмарка, і прырода. Ну, зараз, ну, рэальна, пакуль па адчуваннях, куды я не сунуся, паўсюль мяне накідваюць. Которые ўвогуле лепш не чапаць. Там 18 ўзровень тролі, гэта кабзда. Так. Выпрабаванне бойкай вось оно пачынаецца. Зараз паспрабуем, уже ведаючы, што яно будзе. Угу. Адразу крыт Іфану. Улыч. Так, сканцэнтруемся вось на гэтым чэле. Павука можа быць толькі вось гэтаму стварым. Няхай ён з ім займаецца. І паскарэнне. Цудоўна. Павучок. О, блин, там фізічная броня ў яго лютая. О, іх часовыя імунітэты. Фейн амаль адразу вось. Типу, одна атака і Фейн... Ён помер один раз ужо. Ну, я ў сэнсе Фейн. Блин, я не могу трапить-то. Не удалось стоить. Ну давайте ўсё гэта тады. Як бы, калі б я мог просто пратрымацца, то я бы перамог іх. Вось он зноў на Фейна, на Іфана. Што?
Ён замяніў нас месцамі, зразумеў. Тады я рывок, може, да яго? Турбашур. Ну, кабзда. Што балюча. А? Куды ён? А, ён у гэтую паляцеў. Божу. Да не пракінуў яго нават. Не, гэта нейкая лухта, тыпу. Ну, яны просто разваливаюць нас усіх. І ўсё, і паўсюль мяне разваливаюць. Мне гэта неяк не круто. Так, это шакаваныя. Зараз гэтую фразу свае прамовяць і мяне заб'юць. А, лухта якая. Чаму яны такі душныя? Гэта нармальная складанасць. Гэта нават невысокая складанасць. Чаму я куды не пайду, мяне паўсюль пінаюць? А ў гульні як бы досвід абмежаваны. Тыпу, куды не пойдзеш, ты павінен гэты досвід як бы, ну, збіраць. Можа мне білды нейкая лухта поўна, просто неяк для сярэдняй складанасці. Вось, для сярэдняй складанасці гэта неяк складана. І зноў крыты. Можна купіць з крытамі, калі ласка. Так. Оборона ад смерці. Спокой розуму. А, ну вось мінус Лоіс. Можна было на яе накласці, у прынцыпе, з такім жа поспехам. Яны ваншотаюць. Чаму ўсе ваншотаюць вакол? Гэта сярэдняя складанасць. Чаму я пакутую? Чаму я павінен пакутаваць на сярэдняй складанасці? Я тут гэта лычы прыйшоў біць, а не напружвацца. Просто реально кожная бойка такая. Что за жесть? Ну, 3 ў радок, типу, ось калі ласачка. Так, ось, загружаемся, не кранаем их. Пайшлі далей. Ну, то бок, яшчэ адна бойка, у якой мы глядзім на ворага і сыходзім просто. О, до складанай бойкі, але мне падаецца, што вось гэты кавалак 11-14 левел самае складанае, потым будзе прасцей. Ну, вось, мне падаецца, мне не хапае вось літаральна аднаго ўзроўня. Тыпа 14-го ўзроўня, і просто рэзкага росту па здольнасцях не будзе. Ну, мне патрэбныя артефакты, прадметы, ну, вось такое, тыпу. Неяк патрэбна перавальваць праз гэты нейкі... А колькі ў гульні ўсяго 20 ўзроўняў, ці колькі? Просто трэба пераваліць за гэты нейкі экватар, гэты складаны. Ось там зараз эльфы. Опанькі. Так, чаму Лоіс? Я ж не да Лоіс нават хадзіў, да пожухна. Гуня, ты час напружваюсь. Перакананне, я ж не чалавек. Перакананне розумам, памяццю. Зато ўсіх паглядзеў. Ну, блин, яны нейкія жорсткі ўсе. Я жадаю перамагаць хаця бы час ад часу. У нас вельмі важная справа. Не пераканалі. Добра. Як скажаце. То, па сутнасці, я просто павінен знайсці ворагаў, якіх я магу перамагаць. Каб потым можна было нармальна жыць. Просто яшчэ палову ўзроўня да наступнага. Кроу, мертвые люди, мертвые эльфы. А? Что за лагеры такие? Цікаво. Опаньки. Что там адбылося? Что выбухнуло? Что я пропустил? А, ну вядома. Сірлора. Что ты там робишь? Сірлора сабе хутчэй усё пастку знайшоў, якую наступіў. І вось ён тэлепартануўся сюды да мяне. Цудоўна. 20-22. Угу.
Залежить ад таго, ці забіваеш ты ўсіх перад сыходам у наступны акт. Окей. Ну, типу, 2 дадатковых узроўня можна просто на дадатковых забойствах зрабіць. І гульні пофіг той, што ты там усіх забіваеш, правильно? Альбо гэта неяк сюжэтна ўплывае. Просто вось гэтая штука у некаторых РПГшках. О, ты можаш атрымаць сабе 2 дадатковых узроўня, калі ўсіх заб'еш. Таму што гульні пофіг. І вось гэта метагеймінг мне вельмі не падабаецца у некаторых РПГшках. Типу, у сэнсе гэта ні на што не ўплывае. Так, тут міны. Серлора, гэта ты? Так, гэта ты. Пошухна. Но, Серлора, хопіць падрываць усё. Look out. I see a trap nearby. Так, я вижу, что я ведаю, что... Пошук на Серлора, твою ж... А, я яшчэ і помер, ну цудоўна. Не упэўнена, я так не рабіла. Ну, вось, типу, шмат хто так не робіць, таму што гэта не мае не... Это разваливае сусвет, ведаеце? Типу, о, я заб'ю кожную мыш на гэтым узроўні, таму што яна дасць мне дадатковага досведу. Это трошки праблема, я ўжо агучваў гэту праблему, типу, падняццё ўзроўняў за забойства. Гэта дрэнны падмурак, ну вось там Серлор нешта падрывае зноў, і ён тэлепартнуўся до нас. Это падрывае падмурак любой ролевой гульні просто. Типу, калі гэта адзін асноўны сродак твайго заробку і ты табе складана, ты павінен метагейміць. І калі ты метагейміш праз тое, што ты пацукоў забіваеш усіх на ўзроўні, а потым і ў правільным парадку, ты спачатку вазьмі ў гэтых людзей квесты правільны, а потым забі іх усіх. Вось гэта. Напрыканцы дакладна ёй фінал для некаторых перасаў, але ўсялякія рыбакі, напэўна, ні на што не ўплываюць. Ну, вось, але гэта ўсё роўна як бы лухта. Тыпу, адзіная матывацыя, чаму гэта можна зрабіць, гэта таму, што гэта дае дадатковага досведу. Вось такая. Вось гэта мне не падабаецца. Тыпу, чалавек гэта зрабіў, таму што ён гулец хацеў атрымаць дадатковы досвед. Гэта права гульца, поўнае права. Гулец павінен хацець гэта зрабіць. Проста гэта супрацьлеглыя два параметры. Вось, і наказваць гульца за гэта вельмі дзіўна, і дзіўна, таму і дзіўна ўвогуле за гэта досвед даваць. Ну, вось. О, тут можна пролезці было. Хотя гэта не важно. Давайте тут подпалим. Вось тут мы самі подпалим. Што, Серлор не падабаецца? Шчыт у яго звар'яцеў. А мяне забіваць? Кабзда. Серлора лухту нейкую робіць. Яшчэ далей. І яшчэ далей. Просто таму што Серлора. Я не гэта ўзяў. Я вось гэта ўзяў. В прынцыпе, за чырвонага прынца гэтай бочкі кідаць значна прасцей. О. О, блин, перасунуў. Ну, хаця бы не помер. Альбо помер. 3 здароўя. 3 здароўя. Я перажыў. Нават і не напужаўся. Фінал спакойна на 20-м праходзіць. Ну, я просто аб тым, што у гульцоў, для гульца нармальна хацець максімальны ўзровень, ну, тыпу, максімальна выдавіць сабе здольнасці быць максімальна магутным. Гэта натуральнае жаданне гульца. Ну, тыпу, не любога, але калі гулец гэта жадае, гэта абсолютно нормально. Людзям падабаецца адчуваць сябе магутным у фантазійных сусветах, чаму бы не. Праблема ў тым, што некаторыя гульні ставяць гэта пад умову, што ты павінен... Што? А, гэта была пастка? Некаторыя гульні ставяць гэта пад умову. Ты альбо робіш поўную лухту нейкую, дзіўна аптымізаваную, вось, альбо не атрымліваеш сабе крутых штук. Для мяне гэта нейкі гейткіпінг вельмі дзіўна. Ведаеце, што я... Ну ладно, хрэн з ім.
А, божух, ну там яшчэ і... Ладно. Я не буду нават напружвацца ўжо. Там просто гэта ўсё было ў скрыне. Чырвоны... А, там есть... Во, там маланочковая есть. Вось ты, где там? Ось, усё цудоўна. Тут могілки нейкія. Просто ў DOS кожны левел значна мацней папярэдняга. А, ну можа за гэтага у мяне зараз праблема. Here lies Jonah Freed, lifelong woodsman. Here lies a loyal man who wished to remain anonymous. Here lies Ermin Kringus, faithful overseer. Ну и ладно. Лутагоблин, конечно, внутри меня... Да божух, ну. Серлора, ты сегодня меня раздражаешь. Раздражняю, блин. Лезе во ўсё. Кожны раз, калі есть міна, я наступаю. А? Не халера сабе. Могілки. Тут Серлора дакладна ўсіх вадзіў. Дзякуем вялікі. Конечно, наступили. Усе конечно, наступили. Ага. Ладно, отходим. Серлора, отойди. Малайчина. Не, ён не малайчина. Так, ён ператвараецца ў звычайнае полымя. Чакаем, пакуль ён перайдзе ў дым і просто спокойно праходзім. Піксбейн, там нейкія бандыты, я так разумею. Be grateful that you don't feel the need. Be grateful that you don't feel the need. Рапуха. These rivet guys will shoot you through if you get too close. I'm gonna try and slip through the back way myself. I like a rivet challenge. Угу. Здесь есть некий тайный проход. І можна трапіць за тих челов на уваході з нейким іншим чином. Треба поглядіти, колькі їм там. Ну, якого їм там узровень на уваході. Тому що треба забивати, каб узровень атрымліваць. А мне раптоўна стало необходимо мацавацца. Вельмі моцна. Кришталик забираем. Юстиния. Бартер. Давайте-ка гэта Ифану, але хутчэй за ўсё яму нельга, тому што яго і так лепей. DOS і Baldur's Gate 3 маюць лімітаваную магчымасць узмацняцца, бо лічба боек лімітавана, але гульня разлічана, што ты бегаеш па квестах і змагаешся, дзе патрэбна. Вось такія астатнія досвід адыходзіць ад ролплея. Я лічу, ну, типу, Baldur's Gate 3 лепей збалансаваны ў гэтым сэнсе, таму што ты, куды бы ты не пайшоў, ты робіш квест, так? Ну, яно як бы і тут такой прынцып ёсць, але тут шмат боек, якія, як бы, ну, типу, ты не будзеш вырезаць цэлы горад, так? Я лічу, што за цывільных досвіда не павінна даваць. Ну, типу, маё меркаванне такое. Просто яны не даюць досвіду, альбо павінен быць зніжаны досвід за істот, якія слабее за цябе. Ну, типу, значна слабее за цябе. Вось. Ну, маё меркаванне, карацей, цывільных, якія не прадстаўляюць пагрозы, не павінны даваць досвіду, просто ніякага. Вось так, типу, калі ты сустракаеш, ты павінны ісці там, дзе праблема ад цябе чакае. Вось. Але я ведаю аптымізатараў, яны пайдуць і заб'юць гэтых людзей цывільных, калі яны будуць. Ну, карацей, цывільны, я лічу, не павінен даваць досвіду. Вось і ўсё. Развязанне квестаў павінен даваць асноўную пачку досвіду, бойкі мала досвіда. Мне я, калі, ну, вось мы пачалі спрабаваць на партыях ДНД, ну, я сістэму майлстоунаў скарыстаў, якая зараз лічыцца асноўнай. Гэта няма трэка досвіду за кожнага ворага, у якой людзі ўсё роўна ўсе блыталіся. Колькі вадзіў 7 гадоў, там усе блыталіся абавязкова, колькі іх досвіда, а вось камусьці не далічылі, і чалавек разгублены, што у яго менш досвіду, таму што ён забыў запісаць.
вось гэта таго не варта, тыпу насамрэч просто выкананы квест альбо нейкі майлстоун у гісторыі ўзровень. Па мне бачна развіццё, калі параўноўваеш гульні па храналогіі. Не, гэта тыпу развіццё заўважна. Тыпу Baldur's Gate не мае такой праблемы амаль ніяк. То бок яна не заўважная. Нягледзячы на тое, што яны карыстаюць сістэму якраз такі досвіда звычайную самую. Яны не даюць досвід за ўсё. Вось. Мне падаецца, што ў другой главе Тормау можна прайсці без боек. Так, я лічу, нават калі я з досвідам працаваў, я рабіў так, што тыпу вы атрымліваеце досвід, напрыклад, вы трапляеце ў замак, і у вас ёсць варыянт, напрыклад, прабівацца, гэта рэальна была хаця бы магчымая опцыя, напрыклад. Ну, я гэты прыклад гульцам даваў. У вас вы сустракаеце там па тыпу цэлую арду ворагаў, так? Калі вы пракрадзеце міма іх, я просто дам вам досвід за ўсіх гэтых ворагаў, быццам бы вы іх перамаглі. Калі вы іх паспрабуеце забіць пасля гэтага досвіда, я вам паўтора не дам. Ось і ўсё. Типу, вы выканалі задачу, вы вырашылі яе. Такім чынам, якім ждаць. Вось. Гэта вельмі круто. Гэта вельмі круто, што так можна. Так. Ну так, яму не пайдуць гэтыя пачаткі, таму што яны горш. Таму што у нас больш крутая ўжо ёсць. Ладно. Ось это ўзбярэжжа яшчэ глядзіце, і мы тады пойдзем... Трэба паглядзець узровень чэлаў на ўваходзе. Я нават не ведаю, навошта мне туды ісці. Але мне туды можна. Таму я і туды пайду. Так, магчымасць атрымліваць досвід за тое, што ты выконваеш проста квест, альбо праходзіш свой шлях проста размовамі, гэта ачмуральна. Яны 14 ўзровень, таксама 14. Чаму яны ўсе такія душныя? 100% мне гэта 14 ўзровень зараз наваляе, ну тыпу я не змагу з імі змагацца, як і з папярэднім 14 ўзроўнямі. Так, до конца ўжо узбярэжжа рэальна даколупаць. Так, гэта я тут быў. Нашка літаральна перапіла карчмара, ну, цудоўна. Так, каб не Серлора не... ну Серлора ўсё роўна ж паспрабуе за мной пайсці. Вось яшчэ праблема. Серлора пойдзе ў туман смерці за мною, калі я занадта далёка ў яго зайду. Я undead. Мне не страшна. Яму страшна. Сэм 17... Бля, мне лянутна чытаць, там шмат тэкста. Але квеста гэта ніякак не праснула, значыць не так важна. Угу. Вось тут уздоўж узбярэжжа можна было прям да самага гэтага месца і прайсці без ніякіх боек. Окей. Забіць сіра таксама опцыя. Ведаеш, тыпу, гэта опцыя, але калі не жадаю гэтага рабіць, то гэта пераўтвараецца ў пакуту. Это не падабаецца. Так, ну добра, праз дрэва. Это папярэджванне, пасткі, ну... Хто ж мог падумаць, што ў пасткі наступіць хтосьці не мае персанажы? Серлора, ёпарасата. Колькі можна? Цікава, калі ён проста патоне, таму што ён занадта нізкі. Таму ён у гэтай вадзе, калі будзе бегаць, проста рэальна здыхнецца. Опанькі.
This is blasphemy. Don't look, Quercus. The forest will reclaim this hellscape when the time comes. Колькі ўсяго. Так, пальчаткі, якія хутчэй за ўсё ўсё роўна іфану не падыдуць. Вось гэта можа быць. Сякера аднаручная на сілу ідзе да чырвонага прынца, паглядзім. Гэта падбяром, гэта падбяром. Трансмутацыя зямлі. Цікава. Якая цікавая штука. Карацей, абірайце две зоны і мяняеце паверхні і те самае, і аблокі. Это можа быць круто ў некаторых бойках, мне падаецца, прям супер. Типу, вораг, не ведаю, узмацняецца на пэўнай тэрыторыі, ты замяняеш тэрыторыі просто месцамі і ўсё. Прытапіць сірлору. Ну, не зусім, але сірлора шыра трошки прям напружвае зараз. Таму што на тэрыторыі поўнай пастак ён ва ўсё просто ўлазіць. Гэта прям значна лепей, чым тое, што ў мяне. Пайшла зброя на 14 ўзровень. Кайфы. Я гэтую сякеру дам нашаму чырвонаму прынцу, і мне падаецца, руну можна яшчэ яму ўставіць якую-небудзь добрую. 13% пашкоджання як полымя, яшчэ 9% як вода, і плюс 11 пашкоджання як фізічнае пашкоджанне, можна падвысці гэта. Так, пашкоджанне зямлёю, паветрам і атрута. Давайте фізічнае просто. Ось так. Ну, цудоўна. Дадатковае фізічнае пашкоджанне ў гэтай сякеры, яна будзе прям моцная. Мне падабаецца, як у другім Legend of Grimrock зроблены клас селяніна, ці каго там, ён просты хлопец, вашыя бойкі досвіду яму не даюць. Але вось ежа іншая справа. Чым больш еш, тым больш набіраеш досвіду. І прышпільна, што часам ён з самага слабога персонажа ператвараецца ў самага магутнага. Таму трэба не змагацца, а варыць суп. Лыжачку мы ўжо знайшлі. Гэта крутая механіка. Гэта весела. Гэта вельмі добры заклён, калі побач є лава. Ну, аж мурэнна. Карацей, мне падабаюцца такія незвычайныя механікі, просто што у гульнях часта іх не робяць, таму што яны не балансуюцца нармальна, так? Ну, типу, трэба сядзець і балансаваць гульню літаральна па такі незвычайны клас. Альбо трымаць яго, ну, самага пачатку ў галаве. Што шмат хто не пагаджаецца, таму што гэта проста складана ў этапе дызайна. То бок вы ускладняеце сабе дызайн вось гэтым. Просто патрэбна зрабіць вось гэта і вось гэта. Гэта павялічвае працу, яна выбухае ў колькасці працы раптоўна ў доўгую. Ну, то калі гульні рабіць непроста. А калі вы дадаеце неправільна плануеце сабе фішкі, якія вы збіраецеся дадаваць, то вы можете вельмі ускладніць сабе жыццё, вельмі ускладніць. І гэта адна з такіх штук, якая можа ускладніць. Я не супраць гэтай фічы. Трэба проста зразумець, што гэта яны малайчынкі, што зрабілі, таму што гэта рызыкоўна. Яны вельмі рызыкоўную штуку зрабілі, якая патрабавала шмат часу, я памятаю. Ага. Нам тут несчастливо. Так. Мамі Дірест. 15 ўзровень. Яны прям будуць са мной змагацца ўсе. Я не павінен тут знаходзіцца зусім. 410 пашкоджанняў? Што? Это легально увогуле? А боже, то яна як босс на 15 узроўні. Не, мы так не робім. Мяне тут будуць крыўдзіць. Я не ведаю, навошта я сюды лезу, калі шчыра. У мяне, по-моему, квеста сюды нават няма. Просто я спрабую знайсці сабе досвід. Але 14 ўзроўні гэта складана, 15 яшчэ больш абсурдна складана. Я так разумею, што мне не сюды. Ну, тыпу, няма сэнсу лезці. Трэба ісці далей, вось сюды далей. Ну, направо.
Блін, у мене ніводного телепорта там поблизу, нема. Давайте ось отсюда. Я, короче, вертаюся просто нахрен, я не буду там лезть. Яно того не варто. Ну, я лезу у бойки, які я не можу перемогти. Старання мапи, куди ми не лезем. Ну так. Я навіть, може бути, відзначу 14-15 уровні. Так. Так. Уровні 14-15. Просто тому, що реально нейкая лухта. Просто гэта сярэдняя складанасць. Я разумею, на высокай складанасці ты павінен прям ведаць, куды ты лезеш, прям кожную бойку планаваць. Просто у высокай бойцы там прям, ну, на высокай складанасці, думаю, гэта прям люто. Это лютейшая гульня просто. Так, мы тут пролезем, пытается. Я той дом проверил уже. Нет, той дом не проверено. Ну-ка, ну-ка. Где там полет наш? Ось. А, на той території ще й лячення не працює. Угу. Цікаво як. Датка фермера. Братка. Знов прийшли ельфи. Шукають свій амулет дождю. Яно патрэбна нам для нашага ўраджаю, так што мне прыйшлося ад іх пазбавіцца. Я схаваў яго на той выпадак, калі больше іх прыйдзе у пошуках. Я адзначыў месца. Я нікому не кажы. Добра. Скруктак дажджу. Угу. Дзе я яго адзначыў? А, вось оно. Типа не так далеко. А, там, по-моему, нават бойка была, яку я туди позбіг. Пальчатки на интеллект. Давайте-ка это Индия, да, Фейна? А тут же є аналог гонору для Baldur's Gate 3 у сенсі? Ну, типу, тут є тільки репутація у персонажа, настрой персонажа. І все. Але ти про гэта. В сенсі шлях прорваний. А куди мені? Ладно, ви сюди, давайте. Whoa. Ground's trembling almost as bad as the Lady Vengeance on rough seas. Земля просто прям розвалюється. Десь тут було бойка, яку я докладно... так. Ні, це не то я. Добре, ні, давайте вернемося, я зараз нечто заблукав. Мені треба зорієнтуватися ще. Я про уровень складаності з одним шансом померти. Не ведаю. Ну, коли є, тоді є. Там дупа мне падаецца. Ну, шчыра, я здзіўлены, што гульня такая складаная на сярэдняй складанасці. Не, я памятаю, што пачатак я гуляў у раннім доступе на самай высокай складанасці на той момант, але як бы складана, але калі ты ведаеш мясцовы, жыць можна. Так, мёртвыя магістры. Я дзесьці бачыў... Вось гэта тэрыторыя, по-моему, была з ворагамі, не? Альбо вось гэта. Я ўжо, блин, просто настолькі складана божухна, мне прям аж муціць пачынае трошки.
Типу, я абсолютно не... У мяне ламаецца маё... Гэта так, мапа. Канцэнтруемся на мапе. Ідзем вось на гэты маркер. Вось сюды. Открывай праз мапу лепей арыентавацца, там што там жесть просто адбываецца. Калі я спрабую арыентавацца просто сваім унутраным компасам, ён просто вар'яцець пачынае. Жорстка. Вось там. Вось тут дзесьці знаходзіцца узнагарода. Каб туды трапіць, мне патрэбна... Што? Ну я магу вось тут праскочыць. В прынцыпе. Так. Не, ну без щитоў можна, просто што гэта столькі намаганняў патрэбна. 14-е... Это эльфы. Гэта 14-е, так. Усе ўбойцы зараз. А, божухна. Не, блин. Зараз 14 ўзровень зноў нам накідаць. Чаму я 13-й? Як мне пераваліць на 14 ўзровень? Типу, просто паўсюль 14 ўзроўні, якія мне накідваюць моцна. Мне не падабаецца. Іфан туды. Пейн, пірамідка і ўсіх перанесці туды. Гэта яшчэ тэрыторыя, на якой нельга лячыцца. Ведаеце, вось, типу, самая справядлівая механіка зараз гэта тое, што на тэрыторыі, на якой нельга лячыцца. На Фейн наклалі лячэнне, цудоўна. І Лоіс кудысьці запнулі невядома куды нахрен. Дзе яна? Вось она ўнізе ў самым. Добра. Так. Броня. Фізічная на ўсіх. Атрута. Альбо ўсе эфекты лячэння будуць яго забіваць. Так, гэта яго будзе забіваць. А, не, палячыла. Пачакайце-ка, яно палячыла. Толькі нейкая дзіўная лухта атрымалася. Ну, ладно. Где там наш лютаючий крылаты? Перетворение ў курицу. Цудоўна, Фейн шчаслівы. Падпаліў яшчэ сябе. Лухта якая. Так, і 3 пункты, якія я не магу... Давайте шчыт кіну, што ли? Так, і зараз... Яшчэ з падскокам. Блін, я рикошет випадково натиснув. Лячэнні ніякія не працуюць тут. Таму альбом Табе прасцей іншых 14-х біць. Тут лока такая сабе для мацавання. А якіх? Усе, каго я сустрэў, мяне ваншотаюць. Заход. Тыпу, 14 ўзроўні да мяне зараз падходзіць, і адзін 14 забівае майго іншага персонажа. То бок, тыпу, я не магу працягнуць скрозь бойку персонажа усіх. Хутчэй за ўсё ніводнага. У большасці сваіх выпадкаў. Вось такая, типу, калі б я выбачаюсь, што нервозна так адказаў, але просто гэта нейкая просто жесть. Я з нагоды баёў з 14 узроўнем паспрабую перса ўводзіць у бой па адным, каб злавіць першую атаку па-за ініцыятывай. Загадзя расстаў па мясцовасці. Тут незручна, типу, гэта зрабіць. Яны, типу, просто пачынае, неважна якая штука, мяне заўважаюць і пачынаецца бойка, типу такого. 600 броні магічнай. Адкуль столькі броні? Это ж немагчыма для... мае атакі нават не блізка да гэтага. Фейна забілі. Дакладна забілі.
Нагружаемся. Просто, блин, не подобаецца. Можна мне нейкую бойку, якую я магу перамагчы, а? Хаця бы тэарэтычна. Не, ладно, гэтая можа быць тэарэтычна перамагаемая. Просто папярэднія ўсе нейкія абсалютна нават... Просто я гляджу на лічбы і такі, не? Гэта не майго ўзроўня штукі. Ну тады, мне просто застаецца Ваўкалак-Алак, Шалёная ведьма, вось гэта тэрыторыя 14-15 узроўняў і выспа Крывавага месяца. Ну і яшчэ у пячорах там вось эта жанчына, якая просто, блин, у хлам мяне ушатвае, таму што ў яе прызыўныя сабачкі за адзін ход забіваюць аднаго персонажа. І іх 6. У мяне 4 персонажы. Добра толькі тое, што я сабачак тэарэтычна магу кантраляваць, толькі яны паспеюць пахадзіць і яны паспеюць кагосьці забіць. І яны заўсёды атакуюць Лоіс, якая адзіная можа ім нармальна выбіваць броню. І замарозіць іх, ну, в сэнсе спыніць. Таму што яна маг вады. Ага. Ваўкалака-лака. Ваўкалака-лака. Ну давайте тады на выспу дэманаў. Таму што выспа дэманаў зараз гучыць як самае бяспечнае месца. Дожылі. Look out. I see a trap nearby. A hidden bridge. Clever. Very clever. Яго просто можна было побачыць. Ага, окей. What lies ahead? Якого ўзроўня? Там 14, там 15 ўзроўня. But not for you, for Master. 15 ўзроўня. Окей, а ворагі якого? Просто гэта выглядае прыкладна тое ж самае, што я паўсюль бачу, толькі гэта 15 ўзроўня, а 15 ўзроўня мне не. Полторы гадзіны Арахана і адзінку актыўнасць у чаціка арганізуюць, ну. Так. Просто гэта 15 ўзроўня, і гэта NPC-шкі, з якім я магу размаўляць. Там ёсць вораг 15 ўзроўня, я 13 чат. Мне патрэбна палову ўзроўня дзесьці здабыць, і ўсё будзе нармальна. Блин. Я бы хацеў тут пакінуць пірамідку, каб просто потым сюды хутка вяртацца, але не, пірамідка мне патрэбна для перасоўвання літаральна па ўсёй тэрыторыі. Давайте на інтэлект пальчатачкі паглядзім. Так, яны, падаецца, лепей за мае. Амаль ва ўсім. Хаця, можа быць, Лоіс іх лепей аддаць. Ініцыятыва ў Лоіс і здароўя. 35 здароўя ўжо ў бягучых мерах. Але гэтая магічнай брані дае і ўвогуле брані. Не, Лоіса пранаем. Так, ты вяртайся назад, таму што гэта лухта нейкая. Няма нам чаго тут рабіць. Все, поглядели и поглядели. Было весело, назад. Так. Что у нас апошняе застаецца? Вось праз гэты мост скакнуць, але мне падаецца, там вось гэтая лакацыя якраз таки складаная. Ну, ладно, усё роўна. Трэба агледзець і... Просто, калі я, ну, прям паўсюль знайду тупік, то я буду шукаць просто тую бойку, якую я тэарэтычна магу выцягнуць. Тэарэтычна хаця бы. Той горад можна паспрабаваць увайсці, там 14-15 ўзроўня, там як звычайныя ваяры, там без асобых бафаў нейкіх. Выглядае, што піты адзінае месца на 13 ўзроўні. Дык я яго пачысціў усе піты, акрамя той жанчыны, якая ў канцы.
Піт поўнае месца. Ну, типу, яно пачышчана. Яно пачышчана, акрамя апошняй бойкі, якую я выцягнуць. Ну, тэарэтычна, калі я буду доўга там калупацца, я, можа быть, там перамагу, але, ну, такое сабе атрымліваецца. Типу... Альбо поўнасцю пад бойкі перарабляць сабе персонажаў. Прям перарабляць персонажаў і траціць да халеры грошай, каб іх апрануць. Выкупаць свае прадметы, альбо просто чыты выкарыстоўваць. Просто, ну, я раптоўна, мне прям супер складана. Ну, типу, я прям не бачу, дзе я павінен, як гульня плануе, каб я гэта праходзіў. Я ведаю, што у меня можа не самы аптымальны там маршрут нейкі. Это я ўпэўнены нават. Але просто я гуляю як звычайны гулец, які знаёмы з РПГшкамі. Саву адкалаў паладзінам, не ведаю. Так, а гэта дадатковы яшчэ праход нейкі тут схаваны. Цікава, гэтая тэрыторыя не адзначана ну, тут увогуле. Типу, яна не адзначана, як на ёй можна хадзіць. І гэта важны момант. Альбо гэта просто памылка мапы. Так, гэта па выглядзе памылка мапы. Паспрабуй піты, потым саву, потым да паладзіну. Саву? Якую саву? Піты просто, ну, я зараз пайду вось сюды, таму што тут яшчэ не праверана. Я жадаю зразумець, ці магу я тут праскочыць. Може, тут я могу. А, ну вось зноwu гэтая тэрыторыя, типу, атручаная. Так. Разбураная дискурс на контрфійскіх племёнаў. Дык ты прапануеш у піты пайсці паспрабаваць тую бойку, якую у мяне ваншотаць персонажа, так? Типу, любы персонаж, які да якога дабягае сабачка, памірае. Типу, і там 6 сабачак таких. Плюс вораг асноўны, так? Ты туды прапануеш пайсці. Просто ён гучыць як... Я не ведаю чаму, для цябе ён гучыць як добрая ідэя. Даслаць саву з адказам? Так, вось. Асасін Лутер. 14 узровень. Алхімік Лутер. Добра. Дык, а саву адкуль я павінен даслаць там? Просто што, можа быць, я павінен паразмаўляць там... Там просто, ну, типу, можна паразмаўляць яшчэ з магістрамі. Я іх там не ўсіх забіў. Дарэчы, тых магістраў я магу забіць. Там, дзе чорнае кола ў аковах было. Дзе Рэймонд. Чорнае кола ў аковах было. А, не, там 16 ўзроўні. Магістры ў доме 16 ўзроўні. Не, я туды не пайду. Ты што, 16 ўзроўні? Я 14 перамагчы не магу. Типу, аб чым гаворка.
Чаму у іх 1000 здароўя? Што з вами не так-то? Вы можете спыніцца, калі ласка? І не рабіць так, гульня. Просто каб вы разумелі праблему 1000 здароўя. Ну, просто берем 1000 здароўя без броні, так? Мае атакі по 50. Ну, типу, акрамя крутога Іфана, які можа ляснуць, типу, прям да халеры. Зараз самая моцная атака Іфана нанясе прыкладна 100 пашкоджанняў. Гэта 10 раундаў аднаго лупіць. 10 раундаў аднаго. Не двух, не трох, а аднаго 10 раундаў лупіць. Калі у 4, то мы, ну, астатнія па 50, па 70 наносяць, так? То бок атрымліваецца моя матэматыка, уход і мой ДПС прыкладна. Гэта колькі 100, 200-250. То бок 4 хады я буду лупіць аднаго ворага. Аднаго, так? Ворагаў 4. Калі ворагам дастаткова аднаго хода, зараз калі яны, ну, типу, за один ход заб'ем мне каго-небудзь, то гэта ваншот. І атрымліваецца... Блін, як гэта павінна працаваць? Абед. Буду мацавацца, як Пурбай загадаў. Ну, цудоўная ідэя. Лепей паесці. Пакуль ты спіш, вораг мацуецца. Реально такое адчуванне? Што за хрень? Так, вось яшчэ нанеслі. Эту групу, можа быць, я перамагу. Можа быць. Калі яны не занадта моцна б'юць мяне. 230, то бок вось адзін з іх нанёс мне 230 пашкоджанняў за один ход. Блин, Фенікса мне просто взяло да выкинула. Оп. Так, ёсць. І давайте фізічную броню на Фейна, тому що Фейна зараз може і заб'є що-небудь. Ну вось, яны наносяць па 146. Гэта больш, чым мой гэты самы Іфан, які максімальна разагнаны тупо ў пашкоджання. Больш нічога няма ў Іфана. Просто абсолютно нічога. Ён максімальна просто ДПСер. Блин, я не магу магіі тут пробіцца. Давайте тогда и просто понакладываем бафов на усіх. Добра, асасін гэты. Крытычны бэкстэп, адразу вынес 140 броні і яшчэ нанес пашкоджанняў. Цудоўна. Фейн амаль мёртвы. Фейн, калі ласка, ты можешь неяк сябе выратаваць, а? Абарона ад смерці. Мне падаецца, ты прапусціў нейкія квесты. Не ведаю, магчыма. Гэта цалкам магчыма. Просто у квесты мне прям балюча зазіраць. Там іх толькі нейкая просто бясконцая колькасць, і яны не скончваюцца ніяк. Яны толькі дадаюцца. Так. Стрэл. Оп. Мы зараз, можа быць, аднаго ворага прыб'ем. Не прыб'ем. Мне яшчэ патрэбна фізічная атака адна. Мы дастаткова моцная. А куды ты мяне замяніў? Вось туды, добра. Я магу шчытом зараз кінуць так, каб яе забіць? Мне просто патрэбна фізічная атака. Добра, а вось гэта? Толькі гэта наносіць 54-59. Блін, мне гэтага не хопіць, гэтая граната нічога не зробіць. Блін. І шчыт я не бачу. А бліц? Занадта далёка таксама. Давайте на ўсё тады, просто на ўсе пункты дзеяння падыдзем ударам просто. Вось так. Потому что мне патрэбна зверху знаходзіцца. 26. Цудоўна.
Тут у нас есть асасін, якому можна пачаць выбіваць магічную броню яго. Хоць у яго і, блін, ёсць магічная абарона, гэта трошки дрэнная ідэя, конечно. Я нават не ведаю. Пум-пум-пум. Так, мне патрэбна наносіць пашкоджанне як па ворагу. Чым менш у меня здароўя будзе, тым больш будзе пашкоджанняў. Давайте, якраз у нас... Оп. Добра. 10 тысяч досвіда. Один такі прыносіць мне 10% ад майго ўзроўня. Один такі, можа 15 нават. 15% за смерць сваю. Жесть, які разрыв. Яшчэ спосаб чытрыць бойку. Кінуць ворага да саюзнікаў, або проста стрыгерыць саюзнікаў побач падчас бойкі. Саюзнікі падчас бойкі яны адпраўляюцца ў самы низ ініцыятывы заўсёды. То бок калі ты уступаеш у бойку з аднаго персонажа і потым дадаеш астатніх, не адразу ўсіх, то першы раунд ты одну атаку атрымліваеш, але астатнія адпраўляюцца у самы низ ініцыятывы. То бок дадаванне ў бойку значыць тыпу дадаць уніз ініцыятывы. Вось. Але можна адправіць першаму бойку тыпу чырвонага прынца, які атрымае больш за ўсё пашкоджання ў сябе ў смокча, і потым дадаць астатніх, таму што, ну, будзе нармальна. Просто што галоўнае, калі ты аднаго персонажа адправляеш у бойку, то невядома калі, ну, тады варта тыпу адправіць аднаго і двух карацей. Аднаго дадаць і потым яшчэ, каб у канцы ходу была проста прыпынак. Оно не залічыла, што тыпу ты тупіш тут. Так, у гэтага магічная броня выбітая, але можа быць варта сканцэнтравацца ўсім на адной цэлі і пофіг. Абсолютно. Альбо атакаваць магічнымі стрэламі. Давайте магічнымі стрэламі. Poison Arrow. Я падпалю гэтага самага нашага. Блин. Няма розніцы, той же Джахан запінае любого твайго 14-го босса. Не разумею. У сэнсе, я зразумеў саюзніка. Саюзніка ў сэнсе тыпу іншага чэла запусціць у бойку. Ну окей. Ну гэта проста нейкая лухта, ну тыпу мне фантазію гэта реально развальвае трошки фантазію ўсяго. Прям дзіўна тады. Так, вось вогненнымі стрэламі нормально накидываем, Цудоўна. Імунітэт да зямлі. Это чел там у абароне. Так. Давайте-ка вось гэтага працягваем атакаваць. Оп, цудоўна. І бліц. Ау. Я не помер? Я не помер. Таму што ў яго ёсць абарона ад смерці. На адным здароўі застаўся. Так, ухіленне на Фейна. Хотя ладно, там Фейн протрымаецца яшчэ. Я так пугал праз паладзінаў забівала. Я як бы не супраць, але я гуляю на сярэдняй складанасці. І такі падыход, калі я на сярэдняй складанасці, гэта дакладна нешта не тое са складанасцю. Гэта не тое, што я неяк накасячыў. Так. Ахалоджаныя. І. Может быть, потушить гэта. Давайте. Оп. Оп. Все нормально.
Фейн зарезістив смерть. Ай-яй-яй-яй, усе паміраць пачынаюць. Не трэба забіць ось гэтага лутера. Яшчэ. О, можна тут цела ніякага не засталося тут? А, там зверху толькі цела ёсць. Добра, у скокі вось у гэтага чала. Блять! Это Лоис. Бляха. Твою ж мать. Я стрелил у Лоиса выпадкова. И помер Фейн. Просто тому, что тому. И пошла под шарзе, зараз все остальные почнут помирать. Ну, Фейн-то, ладно, яшчэ. Ну, блин. Можна вернуть этому идолу, калі пакласць туды скрутак вяртання да жыцця, так? Правильно? Это працуе. Я могу там штуки рабіць. Я просто яшчэ пакуль ні разу гэтага не патрэбна было. Я паспрабую выцягнуць гэтую бойку. Хотя бы з тым, што ёсць. 2 мінус. Застаецца яшчэ 1. Ну, двое наадварот. Тыпу, вось гэты чел і там. Просто зараз я ўжо плюс-мінус у перавазе. Фейн памёр ад сораму. Ну, блин, там нейкая лухта. Нейкая лухта, не павінна быць так. Вось, тыпу, заклён ад майго персонажа, які максімальна умацаваны ў гідрасафістыку, пашкоджанне каля 120-135. Яны дамажаць больш, я іх да халеры здароўя. Я пры гэтым месцамі нават канстытуцыю ігнараваў, просто, тыпу, таму што нармальна было. Вось, а зараз раптоўна складана. Лухта нейкая. Колькі гэтыя... 115-27, так. О, дарэчы, яго можна неяк раней перанесці. Вось так. Так. Можна цябе вось гэта накласці яшчэ? Так, наклаў на себе броню фізічную. Инфицировал Фейна. Что это ему дае? Deceased, Decaying. Демоник, пофиг. Мне потрібно наносить пошкодження, каб зараз не померти. Давайте. Оп. А чому так мало полячилися? Тому що у його імун до отрути. О, жухна. До чого у його яшчэ? Повітря, земля. Кривавий дощ може накласти. Ось так. Оп. Ага, і кривотек у його був заблокований. Ніяку помилку я зараз зробив, повністю весь раунд. Не помирайте, калі ласка, не помирайте. Так, вось таго можна... Стрельнуть, давайте баллистично. Баллистичная крутая штука. Пам. Амари вся физичная броня ему выбита. Так, есть. Той чел, хто наступно походить? Вось ён і походить, до речі. Але сенсу яму бить няма не магией. Давайте ему маланку кинем. Ось табе вось гэтага не хапала. Шакавана цудоўна. Давайте ему яшчэ одну гранату. Все, устане. Цудоўна. А дойду вы сюда. Серлора, ты там себя не забьешь? Не забьешь. Добро. Сконцентруемся на этом хлопце. Не, добра, у яго ніякіх статусаў няма яшчэ. О, давайте яго телепортнем. Вось под гэту хрень. Упс. Там метеорит не ждай приземлиться на ту кропку, где он стоит. Так, а дойду крыху. Гэтаму челу можна ляснуць. Што я глядзеў у яго імунітэты? Ад полымя ў яго няма ніякіх імунітэтаў, таму атрымліваю лыч. Добра, палячыліся крыху. І фізічную броню сваім дадзім.
Добре, він поспів збігчи. І... забить Лоїс. Я не трапив. Як ты табе так пашанцавала? Адзінае, што Лоїс не можа палячыцца. Ну, тыпу, нюанс гэтай лакацыі ў тым, што мы не можам лячыцца нахрен увогуле. Раз. Два. Мінус яшчэ адзін чел. І скок Фенікса вось сюды. Вось так. І зараз мы можам яго кантраляваць яшчэ. Оп. Мінус. Усё. Мы будзем яго кантраляваць і адсюль не адчэпімся ад яго. Будзем... не, надоўга гэта не атрымаецца. Так, Лоїс. Як бы цябе так абараніць? Няма ў яе ніяк абароны? Мы выцягнем гэтую бойку, але гэта прям балючая бойка. Конец ходу. Зараз ён свой ход прапусціць. А я выклікаю павучка яшчэ. І скарыстаюся фаербол. Блин, каму бы так даць узмацнення? Дасвіж, конечно, калі Лоїс дажыве до свайго хода, гэта будзе цудоўна. Давайте, у Лоїс 5 здоров'я. Десвіж. Так. Тут мы скокнем. Раз. И опрокинем. У нас здесь стрела была на прокидывание. Вот это. Цудовно. Нехай не ходить. Конец хода. І вось яна, калі яна яго пабачыць, яна яго павінна дабіць. Вось так. Ёсць. Я заморозіў сабе хаўрушніка. Упс. Але гэта канец бойкі. Калі ласка, Лоїс, не знайдзі сабе пашкоджанняў. Я умоляю цябе просто. Калі ласачка. Не памрыце, шалёныя мае. І я спадзяюся, у іх лут яшчэ ёсць. Пакуль што такое сабе. Ну, я скажу, гэтыя трое, вось, у меня зараз 72% досведу, я 1/4 ўзроўня на іх падняў. Акультычны шлем, гэта чырвонаму прынцу, гэта вось штука. Блин, што вы там стаіце? Гэта пад гэтую стаў. Так, усё забраць і зваліць адсюль. Лут такі сабе, але сам факт досведу гіганtsкі, просто гіганtsкі па маіх мерках досвед, гэта прям цудоўна. Вось. Это можна ифану, гэта ифану і гэта ифану. Астатнє забіраем сабе. Іх толькі, пачакайце, раз, два, три, 4. Так, все нормально. Не, так, 4, все добра. Забрали. Гэтыя чэлы нам ворагі, ну, я нас забіваю, я ж захаваўся, Складана як. Все, адпачынкам можна хаця бы. Уф, ну хаця бы адпачынкам здароўя можна вярнуць. Добра. Летим адсюль нахрен. Давай яшчэ раз прабяжымся. Black Pits, там, калі я не памыляюся, яны 16-го ўзроўня. Я таму туды і не пайшоў. Я магу забіць просто таму, што я ўжо дамовіўся з гэтымі самымі, з магістрамі тут. І я не абавязаны іх забіваць, але мне прыйдзецца, падаецца, іх забіваць, таму што яны 13-й ўзровень, яны майго ўзроўня. Вось, яны мой дадатковы досвед, якімі прыйдзецца забіраць. Таму што інакш, ну, просто гульня не дазваляе мне нармальна гуляць. Вось такая вось праблема. Вось яны 13 ўзроўні, тут 4 чэла, і яны, ну, гэта салідны кавалак досведу, плюс яшчэ 2 тут. Таксама 13 ўзроўні. Яны просто мае баначкі з досведам, якія прыходзяцца, ну, тыпу, хоць якую бойку значыць. Просто з гэтымі я дамовіўся. Я ўжо дамовіўся з імі, навошта мне іх забіваць, так? Але гульня такая, не, ідзі забей іх. Мне гэта прям не падабаецца, прям я не задаволены. Якога хрена я павінен іх забіваць, калі я дамовіўся. І вось тут яшчэ ёсць 13. Ну, то бок я зараз буду чысціць, забіваць тых, хто нейтральны мне. Ну, просто таму, што гульня такая, давай.
Ось, падыходзім сюды, там монах 14 ўзроўня, а ўнутры магістры... Зараз вызначыцца, што ён 13 ўзроўня, я ўсё нахлусіў. Дзе ён там? Ну? Ну, вось. 16 ўзроўні, тут 2 16 ўзроўні. Не, гэта не мае ворагі ўвогуле. Я іх не буду забіваць. Ну, тыпу, і з імі дамовіцца нармальна не атрымаецца. У мяне ж дамаўленне ніякае просто. Вось, карацей, што будзем рабіць? Мы ў наступны раз просто пойдзем і заб'ем магістраў, з якім мы дамовіліся. Мне гэта супер не падабаецца, але выхада мне гульня не пакідае. Просто няма. Ну, тыпу, а што я зраблю? Можна, конечно, пашукаць квестик які-небудзь, я там не здаў, напрыклад. Абуджэнне, усе ў сям'ю, на востраў, так. Таблічку. Можна даць яе райкеру, альбо прытрымаць сабе. Пра саву квест. Дык а дзе адправіць? Якая сава? Я не разумею зараз. Тыпу, якая сава? Я зараз чытаю. Агледзець докі, гэта там ёсць. Вось, сказаць морду... Даставіць да логара морду забітая. Логар гэта... ну вось можна квест аддаць. Мы знайшлі лісты у пячоры, але яны не... Гэта самае. Ніяк нічога не пастаўляе логара. Нашы пошукі працягваюцца. Так. Магічны бар'ер. Вось, даставіць Дрэгорію Сасвану, не ведаю, хто гэта такія. Мне даставіць 2 квеста. Выпрабаванне сезонаў. Невядома куды ўвогуле гэты квест вядзе. Лагер, эльфаў. Троллі. Тое, што я не буду рабіць. Кніга, каб для выбухання трупаў, і гэта я не ведаю, дзе здабыць. Пошукі скарбаў. Мы пераканалі чалавека выйсці неўзброеным, але ён захрас там у дому, таму што звонку магістра. Мне прыйдзецца забіць гэтых магістраў, каб штосьці далей. Вось. Мы знайшлі прыпасы Гарвана. Дзе бы ён не быў, але вось таксама яшчэ здаць квест. Ну, падаецца, вось яно, вось моя досвід, гэта якраз такі на арэну выйсці завязанымі вачыма. Таксама можна паспрабаваць, зараз ужо памацней. Неразвязаны квест у Дрыфтвудзе наконт жанчыны, якая забівала магістраў, але я не жадаў яе здаваць нікуды. Я пакінуў яго проста вісець, а гэта мне патрэбна зараз досвед. Так, квест на забойство райкера, таксама можна падумаць над гэтым. Але нам патрэбны настаўнік. Хаця ён можа нас навучыць, а потым мы яго можам забіць. Ну і вось, шалёная ведьма. Усё. Добра, карацей, у нас ёсць 3 квесты, каб аддаць. Вось гэтых магістраў прыйдзецца забіваць, таму што гэта заблакавала квест. Шмат квестаў. У сэнсе, квесты усе накіроўваюць туды, дзе я паміраю. Я ўсе хадзіў, і я паміраў. Я хадзіў па квестах. Я не развязаў квест гэты, таму што я дамовіўся з магістрамі, я думаў, яны сыйдуць і чэл сыйдзе, але яны не сыходзяць. І гэта мне досведу не дае. Тады мне прыйдзецца забіць магістраў, каб атрымаць досвед за квест. І дзяўчыну ў пабе я не жадаў здаваць, таму што я на яе баку, але я не жадаю, каб магістры знайшлі. Але я павінен здаць яе магістрам альбо забіць. І мне таксама гэта не падабаецца развязанне гэтага квеста. Я не магу, у мяне няма варыянту, тыпу, пакінуць як ёсць. Ачмурэць, так? Мне вось гэта не падабаецца. Не падабаецца. Не падабаецца, не падабаецца. Так, добра, што у нас? Сёння у нас серада, так? Так, у нас сёння серада. Заўтра у нас Dark Souls.
Завтра у нас Dark Souls, і будзем гуляць у першыя. Я не памятаю ні халеры, як спідраніцца што. Я памятаю пару... Ну, я памятаю скіп-сцен і маршрутаў я не памятаю таксама. Я не настолькі спідраніў яго, каб памятаць усе. І гэта было даўно, то бок гэта было гадоў 10 назад. Каб вы разумелі? Таму я заўтра... Арена, мне падаецца, наогул 11 альбо 12 ўзровень. Я зрабіў яе, а я не мог зрабіць яе завязанымі вачыма. І таму я сышоў адтуль, я не выканаў яе завязанымі вачыма. Вось, пачну заўтра ад пакутаў. Ну, мы праходзіць будзем хутчэй за ўсё такім тыпу класічным варыянтам, то бок і тыпу як гульня планавалася. Я, можа быць, па прыкалдэсу паспрабую скіп-сцен зрабіць, але, блін, чат, скіп-сцен... Я паспрабую карацей. Можа быць, я трошки ламаць гульню буду просто по прикалдесу, але, блин, да скіпасен? Ну не, я магу туды дабрацца хутка. Я по памяти, ну типу по памяти, механічнай памяти буду карацей гуляць, будем страдаць фігнёй, трындзець і будем по крыху праходзіць Dark Souls, просто страдае фігнёй. Типу там не будзе нейкага прям супер праходжання, паглыблення, я буду вам за лор расказваць. Вось, завтра будзе па сутнасці лорны стрым про Dark Souls, будем трындзець, буду штосьці дзесьці ламаць, буду расказваць, можа, нейкія гісторыі з Dark Souls'ом, вось, і вось такога плана будзе стрым. Вось, так, хто у нас ёсць зараз? Я бачу Руді у Реанімал і хтосьці яшчэ ёсць, нікога больш няма, таму ляцім да Руді. Вось, добренька. Жадаю вам добрага дня, жадаю вам добра адпачыць, калі вы адпачываеце, калі вы працуеце, добра вам папрацаваць. Мы пабачымся з вами заўтра на Dark Souls, як я ўжо сказаў, будзем сядзець страдаць фігнёю. Я жадаю вам добрага дня, да пабачэння.